Вітаем, сябры, вітаем. Субота, 9 гадзіна ранку і традыцыйна раніца з Белсатам. На ваших кампутарах, тэлефонах, планшетах і, канешне, тэлевізарах. А ў студыі мы, Анатоль Шырвель і Настасья Суханосік. 1 жніўня ўжо сябры, як хутка пролятае лета, это просто неяк так вызывае такое нейкі жаласць, нават не здаецца. 2 месяцы лета, хоба і нема. Зато трэці можа быць вельмі класны. Звычайна жнівень прыгожы, гарачы, цікавы, шмат людзей ідзе адпачынак, будзе не горш, чым было. Вось што вы пабачыце ўжо ў бліжэйшую гадзіну. Аказваецца, беларускія прадукты насамрэч далёка не такія якасныя. А Менск далёка, на жаль, не такі зялёны і не такі чысты, як мы ўвесь час думалі. Абвешчаныя яшчэ самыя лепшыя кнігі году і рыхтуецца турнір імя Мікіты Мелказёрава. Па футболе. Па футболе, канешне. І гэта не ўсе тэмы сённяшняй раніцы. Абавязкова глядзіце наш эфір до конца. Гэта вы так в рылсах, ведаеце, там глядзець до конца з гукам. У другой гадзіне праграмы мы чакаем у госці лідарку дэмакратычных сілаў Беларусі Святлану Ціханаўскую, але размаўляць будзем не пра палітыку, не пра эканоміку, а пра што нас там? Ну давай некую інтрыгу ўсё ж таки захаваем. Вы даглядзіце. А я вось акрэсліла б яшчэ гэта так. Пра любоў, інтрыгу пра любоў, якая робіць нас моцнымі. Заставайцеся з раніцай і пішыце пытанні нашым гасцям у каментарах пад гэтай трансляцыяй. Пішыце. Ну і раз уже пра пытанне, то пра каментары трэба і пытанне задаць. І наше пытанне дня прадыктавала надвор'е. Што вы робіце, каб ратавацца ад гарачыні? П'еце халодную ваду, там абціраецеся лёдам, сядзіце пад кандыцыянерамі, махаеце планшеткамі адно на аднаго. Ці вы едзеце купацца на возера? Пішыце, карацей, пішыце, а можна не карацей, можна разгорнуць. А Ярослав Пісаренко сёння пазбірае вашыя каментары ды гісторыі і прынясе нам акурат у жывы эфір. А яшчэ кніжная інтрыга года. У абвешчаным шорт-лісце прэміі імя Ежы Гідройца, самай аўтарытэтнай літаратурнай прэміі Беларусі, двое намінантаў зашыфраваныя. Мы не ведаем і не даведаемся ні імёнаў, ні назваў, ні нават сюжэтаў гэтых кніг. А чаму? Ну, паглядзіце падрабязней. Інтрыга! Містыка, сямейная памяць, посткіберпанк і беларускія легенды. Так выглядае кароткі спіс прэміі імя Ежы Гідройця за найлепшую беларускую кнігу 2025 года. Сярод намінантаў раман Александра Карнауха «Халодныя землі». Гэта містычная гісторыя з элементамі трылеру, дэтэктыву і фальклору. Галоўны герой – універсітэцкі выкладчык Антось, які пасля асабістых стратаў апынаецца ў вёсцы каля загадкавага балота Прорва. Там ён спрабуе разабраць старыя сшыткі, напісаныя забытым нямецкім шрыфтам, і паступова сутыкаецца з таямніцамі ўласнага мінулага. У кароткі спіс трапіў і раман Дзяніса Трусава «Боў і мерць у Хротні», гісторыя, якую ўжо называюць беларускім «Твін Пікс». Гэта постмадэрнісцкі раман-пазл, дзе пераплятаюцца мясцовыя легенды, гісторыя, мовы і эпохі. Тэму сямейнай памяці працягвае радзіна Збыха Слупоўскага. Сатырычны раман ахоплівае некалькі пакаленняў адной сям'і, праз лёсы якой праходзіць рэвалюцыя, калектывізацыя, вайна, галакост, перабудова і іншыя гістарычныя змены. Сярод фіналістаў таксама дэбютны двухтомнік Арцёма Шуканова «Пентаквантар», маштабная навуковая фантастыка ў жанры посткіберпанку. Яшчэ 2 фіналісты «Цесля жыцця» Сергея Дубаўцевіча і «Лернік» Александра Касцюковіча. Абедзве кнігі бралі ўдзел у адборы ў зашыфраваным выглядзе. Імёны аўтараў арганізатары раскрылі толькі пасля абвяшчэння кароткага спісу. Прэмія імя Ежы Гідройца уручаецца з 2012 года і ўважаецца адной з галоўных незалежных літаратурных узнагарод у Беларусі. Імя пераможцы будзе вядомае 7 лістапада падчас цырымоніі ў Гданьску. Ну і скора мы гэту інтрыгу, можа быць, паспрабуем раскрыць. У нас у студыі таксама Наста, але Юркевіч, каардынатарка творчага кірунку беларускага пэну, арганізатара прэміі імя Ежы Гідройца. Ці Гідройце? Гідройце. Анатоль, Палякі весь час Гідройце кажуць, бо я так от здзівіўся. Вітаем вас, Наста. Вітаю, добрай раніцы. Ну і пра ананімаў. Пра ананімаў распавядзіце, калі ласка, што ж гэта за зашыфраваныя аўтары, чаму пра іх нельга распавесці? Нават сюжэт кнігі не даведаемся. Можна я ўсугублю яшчэ? А вы хоць самі чыталі іхнія кніжкі?
Мусілі. Все сябры журы абавязкова чыталі кожную кнігу, кожную з тых, што была пададзена на конкурс прэміі. І, канешне, гэта вялікая праца, але і вялікае шчасце, як вы разумееце. А сітуацыя з зашыфраванымі вытлумачаецца лёгка нашымі жыццёвымі абставінамі. І перш за ўсё адзначым, што беларускі пэн гэта не толькі творчасць. Беларускі пэн гэта праваабарончая арганізацыя, фактычна адна з самых першых, якая займаецца і маніторынгам усіх рэпрэсій, усіх парушэнняў правоў людзей слова і усіх парушэнняў у сферы правоў культуры. І, канешне, мусім сказаць, што на сённяшні дзень у няволі ў Беларусі знаходзяцца больш за 20, а дакладней 22 па стане на 29 ліпеня пісьменніка, літаратара, журналіста і людзей культуры яшчэ больш. Ананімы. Што з імі? Што з ананімамі? І мы, ведаючы, наколькі цяжкая сітуацыя і наколькі небяспечна можа быць выказацца, слова можа быць успрынята як пагроза для рэжыму. Таму гэтыя людзі маюць права і павінны, калі адчуваюць небяспеку, хаваць сваё імя. Добра, а што тады будзе, калі вось гэтыя ананімы перамогуць у прэміі Гідройца? Як яны... Яшчэ і абодва, ці абое. Абодзве. Абодзве, да. Who knows? Канешне, сітуацыя выглядае дзіўна, але я думаю, што гэта сведчанне таго, наколькі моцная надзея ў нас в беларусах. Таму што аўтары ведаюць, яны дакладна ведаюць, што прыйдзе дзень, калі іх імёны будуць вядомыя ўсім беларусам. Я думаю, што не толькі надзея, але яшчэ і давер. А гэта ж кніжкі, яны ўжо выдадзены, іх можна пабачыць будзе, і мы неяк даведаемся, да? Так, кніжкі выдадзены. Сарафаннае радыё разнясе, што вось... Мы спадзяемся, што не разнясе, а мы спадзяемся, што вось надыдзе той дзень, калі пра гэтую прэмію, якую, магчыма, атрымаюць зашыфраваныя аўтары, даведаецца кожны з нас. Я прямо думаю, што, слухайце, Настя, я думаю, што прямо вот раз такі рэжым сакрэтнасці, то, пэўна, кнігі вельмі вартыя таго. Варты. І аўтары таксама. Каб іх аберагаць, каб... Так. І мы не маем права, бо бяспека чалавека на першым месцы, правда? Мастацтва вельмі важнае, але... А яны самі даведаюцца, ну, напрыклад. Так, пра перамогу? Типа мы з табой ананімы такія... Мы перадамо. Вы перамаглі ці не? Мы перамаглі ці не? Секрэт. Слухайце, чаму нават сюжэты пад нейкай забаронай нельга гэта раскрываць? Бо дагадаюцца адразу, што... Канешне, адразу здагадаюцца. То бок гэта нейкі такі яскравы почерк аўтара? Так. І мне падаецца, што ўсе кнігі, якія трапляюць у спісы, у поўны, у доўгі і асабліва ў кароткі спіс, усе гэтыя творы, яны маюць настолькі асаблівы сусвет, настолькі адметны, што, канешне, яны пазнавальныя. Я ўжо сяжу і думаю, што я паціхоньку, мабыць, дагадваюся, што гэта за аўтары. І я думаю, што на маім зараз так жа думаюць і многія. Я не буду казаць, не буду нават выказваць здагадкі, але ну, клас. А якія асаблівасці прэміі ў гэтым годзе? Можа, дамінуе нейкі асобны жанр? Я б сказала, што наша беларуская літаратура, яна багатая, заўсёды была на творы розных жанраў. І гэты год, гэта не тое, што мы пракрэсліваем усю беларускую традыцыю літаратурную. Не, але адметнасцяў шмат, канешне, бо мы не стаім на месцы, мы мяняемся, мяняецца літаратура. І, дарэчы, пра зашыфраванасць і пра схаванасць адзін з аўтараў гэтых 4 кніг, якія адкрыта удзельнічаюць у конкурсе прэміі, ён схаваны пад псеўданімам і мае таксама своеасаблівую легенду. І, напэўна, вельмі цяжка звычайнаму чытачу здагадацца, хто гэта. Магчыма, нехта і здагадаецца, але мы ўсё ж такі кажам пра тое, што нават з гэтых 4 аўтараў толькі 3 прыедуць да нас на прэмію, на цырымонію, на якую мы вас запрашаем. Усіх чытачоў, усіх гледачоў Белсату запрашаем у лістападзе, 7 лістапада у Гданьску, у Еўрапейскім цэнтры салідарнасці адбудзецца не толькі цырымонія, але мноства мерапрыемстваў. Цэлы дзень чакае удзячных чытачоў і, можа быць, нават прыхільнікаў творчасці канкрэтных аўтараў. Можна будзе
Сучасныя аўтары, мабыць, пішуць на сучаснай мове. Што новага ў гэтых можа, кніжках? пакажаце? Гэта скарбы, Дайце беларуская патрымаць, мова да. жывая, і гэта радзіна Збых-Слупоўскі. Кніга, якая акунае нас у жыццё сям'і, адной канкрэтнай сям'і. Гэта такая сямейная Можна сага. мне? Канешне. Абавязкова звярніце ўвагу. Няма ў нас часу на тое, каб нават фрагменты зачытаць, але кожнаму раю абавязкова. Закладачка роблена. Так, абавязкова. Гэта не толькі крыху авантурніцкая гісторыя сям'і. Яна ў пэўным сэнсе адметная, але ў нейкім сэнсе гэта ўсё-такі гісторыя на тле гістарычных падзей, якія агульныя для ўсіх нашых сем'яў. Таму, напэўна, кожны знойдзе там штосьці сваё. Все беларускія сем'і гэта как эпос на самой справе. Столькі перажылі беларускія сем'і, мабыць, ніхто в Европе столькі не перажываў. Так. А я чуў, што тут ёсць сярод гэтых кніжак кніга ў жанры пост-кіберпанк, напісаная нейкай наваязам нейкім, навамовам. Так. І вось вам двухтомнік. Ух ты! Вельмі сур'ёзная кніга. І сапраўды я нарабіла закладачак, канешне, таму што мне нават чалавеку далёкаму ад гэтай рэальнасці футурыстычнай. Так. Мне было... А мы ў ёй жывём. Падзелімся, а ў цябе які том? Мне было нават вельмі цяжка спачатку падумаць, што я магу захапіцца такой літаратурай, але гэта праўда. Беларусы... Юлій паправіў акуляры, секунду павагаўшыся, ўсё ж сказаў: «Дзякуй, што дапамаглі з дрыфтам. У вас дзіўнае цела». Я думаю, што гэта нейкія роботы размаўляюць адно з Так, адным. а які там, можа быць, вы ведаеце, якія дзіўныя словы, там, што вы для сябе адкрылі? Вельмі шмат слоў, аказваецца, і гэта пацверджана, на беларускай мове могуць размаўляць роботы. І Гутенберг, да. нашая будучыня сцісла звязаная з Мінскам. І новыя прафесіі, напрыклад, тэхнаэмпат, міметычнае Як? навучанне, тэхнаэмпат, які працуе наўпрост з штучным інтэлектам і Вучыць з яго быць машынамі. спагадлівым, да? Гэта вы даведаецеся, толькі прачытаўшы кнігу. Клас. Я люблю навуковую фантастыку, і люблю і кіберпанк, і посткіберпанк. Это прямо для мяне Артём Шуканов напісаў. Артём, дзякуй, абавязкова прачытаю. Я таксама Хачу ведаю. набыць гэтыя кніжкі і буду чытаць. Я ведаю, што далей- з'явіцца на моей Таму што кніжнай я паліцы. лічу, што на самай справе самасвабодна можна выказаць нейкія думкі і ацэнкі рэальнасці ў фантастычных творах. Круто. Што яшчэ? А яшчэ мы геаграфічна пасоўваемся і далей, і бліжэй адначасова, бо аўтар сам жыве ў В'етнаме, у Ханоі. Вау. Зайздрошчу. Музыка, выкладчык, так, а люблю кнігу Ханой. напісаў фактычна пра родную гародню, але гэта А я думаю, гэта ханойскі постмадэрнісцкі храм. раман. Так, Это для мяне? беларускі Гэта Silent Hill і Twin Peaks. Это для мяне. Все, што пра гародню, гэта для нас. мяне, абавязкова. гэта для мяне. Так, гарадзенец знойдзе там мноства сваіх куточкаў, вулачак. А як там апісаны Нёман? Такая мова сакавітая, столькі эпітэтаў. Немагчыма прайсці. Яшчэ адна кніжачка, да? І яшчэ адна, Александр Карнаух, з Нясвіжа, аўтар, але жыве ў Турыне. Это ўжо амаль мой Італьянскім. зямляк. Нясвіж для мяне бліжэй, чым гародня. І ваш К сожалению. зямляк Забірайце. вырашыўся напісаць містычны трылер. Боже, якія малайцы, якое багацце жанраў. Містычны трылер на балотах беларускіх. І наколькі глыбока ён акунуўся ў гэтую прастору міфалагічную, нават ствараў своеасаблівы слоўнік, у тым ліку, грунтуючыся на параўнанні моваў індаеўрапейскіх, на санскрыце, ён хацеў як мага бліжэй стаць да вось гэтай мітычнай рэальнасці Беларусі. Умееце вы так вось заклікаць, каб усе пабеглі і Тэарэтычнай куплялі. фізікай займаўся аўтар. Так Слухай, што- гэта ўсё абавязкова мусіць быць на нашых, не толькі на нашых, на ўсіх кніжных паліцах. А распавядзіце, што ж на цырымоніі будзе такога ў гэтым годзе асаблівага, можа, нейкія навінкі? Мы абавязкова хацелі бачыць на гэтай цырымоніі аўтараў, усіх, хто не зашыфраваны. Мы будзем вельмі спадзявацца, што для кожнага чытача знойдзецца магчымасць і задаць пытанне, і паразмаўляць з любімымі аўтарамі, атрымаць аўтограф. Будуць дыскусіі, будзе музычны сюрпрыз, пра які вы даведаецеся, і, магчыма, Белсад першым пра гэта распавядзе. Вы даведаеце крышку пазней.
але яшчэ летам. Будзе вельмі шмат цікавага, і дзякуючы партнёрам цырымоніі мы пра гэта распавядзем пазней. Але заклікаю усіх аматараў літаратуры і ўсіх датычных да яе стварэння ўжо браніраваць сабе квіткі ў Гданьск. І мы далучаемся да гэтых заклікаў. Абавязкова будзем? Будзеце? Столькі ўсяго ў адным месцы будзе. Гданьск, Балтыка, прэмія Гідройца, пен, кніжкі. 7 лістапада. Пазначайце сабе, даражэнькія. 7 лістапада. 7 лістапада здаровага чалавека. Гэта прэмія Гідройца ў Гданьску. Дзякуй вялізны. З намі была Наста Юркевіч, каардынатарка творчага кірунку беларускага пэну. Ну, а нас уже зачакаўся наш Ярослав Пісаренко з самымі гарачымі падзеямі беларускіх соцсетак за гэты тыдзень. За гэты тыдзень. Хадзем. Бяжым, Ярославе. Идем. А книжки это не ведаю, я б сабе забрал бы их. Ну-ка. Что там, Ярослав даражэнькі, робіцца ў гэтых соцсетках? Што яны там абмяркоўваюць? Прэмію Гідройца абмяркоўваюць ці ўсё? Спёку хутчэй за ўсё. Пэўна, гэтых бежанцаў. Не толькі. Ведаеце, давайте спачатку пачнем з сапраўднага бэнгера. Гісторыя Чаго? Бэнгер, такі моцны відос. Кіберпанк пост. Гісторыя, напэўна, пра якую шмат хто чуў, ну, хто гартаў гэтыя рылсы, тиктокі. Папулярнае нешта відос. Але, можа, не ўсе ведалі, што галоўным гісторыям вось гэтага відэа стаў беларус. Зараз давайте гэты відос паглядзім, ці нават хутчэй яго паслухаем. Все любяць нешта зашифраваць. Наста шифравала. Ярослав. Давайте, паглядзім. Цікава. На гітары ці пяе. Так это кур'ер? Баласісты наш, беларус. На высоких, Ой. Вось так вось. Шыкоўна. І Это да. гэты відос Студы яго. сабраў... Ты ведаеш яго кантакты? Насамрэч, я вось зараз раскажу, гэта відэа сабрало вельмі шмат праглядаў, вельмі шмат каментароў. Я вось на пачатку хацеў вам проста некаторыя пачытаць. Давай. Статус замовы: ваш кур'ер ззяе. Ну, калі так, то можна і пачакаць замову. Ёсць адчуванне, як быццам бы гэты жоўты заплечнік трэба вярнуць назад. Можа, там мікрафон і калонка. Можа быць, але гэта гісторыя сапраўднай Золушкі. Просты хлопец з Берасця, вось, які працуе кур'ерам. Ён выпадкова нібыта падышоў да гэтага мікрафона, і ўсе проста афігелі з таго, як ён Што спявае. робіць, калі душа пяе, яшчэ і ўмее пець? І самае крутое, што пасля гэтага віруснага відоса Костя, вось так зваць таго хлопца, ён выклаў відэа, дзе расказаў, што з ім ужо пачалі звязвацца, там прапаноўвалі дапамогу ў творчасці. Ён сам такі творчы. Тик-ток і відосик у тик-току як сацыяльны ліфт. Это вельмі моцны сацыяльны ліфт зараз, таму вельмі круто, што так адбылося. Ёсць надзея, што гэты хлопец сапраўды больш ніколі не возьме гэты жоўты заплечнік пры ўсёй павазе да ўсіх кур'ераў свету. І гэта праўда. Супер. Але давайте рухацца далей. І ведаеце, у інтэрнэце ёсць такія аккаунты, яны нібыта створаны для аднаго, але вядомымі становяцца ўвогуле праз іншыя. Адзін з такіх аккаунтаў называецца «Паклейка обоев Віцебск Олег». Ну, так называецца. Нормально. Але вядомым у інтэрнэтах гэты Олег стаў нават не пра сваю прафесійную дзейнасць. А вось я намагаўся разбірацца, чаму. Ён просто нейкі пазітыўны чэл. Вось я не ведаю, як гэта распатлумачыць. Просто давайте... Можа быць, дзякуй. Давайте як Костя. Ці так. Давайте просто паглядзім адно з апошніх відосаў вось гэтага аккаунта. Купил такой тортик ежика с такими прекрасными глазками. Смотрит как живой. Даже резать жалко. Но все равно будем пробовать. Правда, Жалко, просто не добряк. жалко. Ведаеш, такой вот добрый человек, и он добро гэта ретранслюе для нас. Олег, не спыняйся, гэта класна, на самой Трэба справе. падпісацца. Клей обои, рассказывай про вожиков. Добрые люди павінны быць. Гэта ў Інстаграме, і ў трэцы я глядзеў, яму там дасылаюць нейкія там і тортики, і не тортики. Ён, карацей, такая локальная зорка. А гэта колбаска столичная, добрая. Глядзіце, салка как глаз. Чалавек прыжыве, нават працаваць, калі не будзе. Але давайте зараз паглядзім відэа пра прыгоды беларусаў у Расіі. Ну, даволі цікава. Это правда. Могилевчане в Москве. Ну что, регион, ясно, Могилевчане. Гэта у метро припаркаваўся? Просто у Могилеве, потому что нема метро, и они подумали, что это подземный паркинг.
Але, конечно, барані Божа, от таких здарэнняў. Ну, добра, што не паехаў пад поезд. Да, і дзякуй Богу, там сапраўды няма ахвяраў, Всё все добра. окей. Таму відэа гэта хутчэй стала такім пазітыўным. Вельмі было шмат жартаў у каментарах. Напрыклад, ну а што, у Мустангу на метро хутчэй. У Магілёве няма метро, ён думаў, што прыехаў у мегаполіс, і гэта туннель. Амаль мой каментар, Да, толькі я думаю пра парковку. І мне вельмі спадабалася. Я не смог спраўдзіць, насамрэч, ці так, ці не. Гадоў 15 таму москвічы заехалі ў падземны пераход у Магілёве. 1-1. Ну, Я вось не ведаю, правда ці не. Можа, калі магілеўчане ёсць у нашым чаціку, абавязкова пішыце. Клас. Было б цікава даведацца. Ну, а зараз нас ужо чакае наступнае відэа, ужо не такое весёлае, насамрэч. Адам, якую эмоцию Я доставать? сейчас вам покажу Грусть? шок-контент. Посмотрите, О. пожалуйста, до конца. Это просто какими людьми нужно быть. В направлении Несвежа мы немножко съехали и зашли в лес. Смотрите, что О, тут боже происходит. Люди, вы скажите, как можно так отдыхать? Это какими свиньями нужно быть? Скажите, какими свиньями надо быть, чтобы вот такое оставить после себя? Фу, позор. А самое интересное, что рядом здесь стоят мусорные баки. Да. Я усяляк вот падтрымліваю салідарны з аўтарам гэтага відэа з каментатарам. Можа, яны яшчэ вернуцца, можа, яны ў лес па грыбы пайшлі. Пра такіх моя бабуля некалі казала, ці то свінні елі, ці то шляхта піравала. Ну, лічылася, што некалі шляхта ўсё кідала пад ногі, але гэта зусім не шляхетна. Не трэба мусарыць, не трэба смецце выкідваць. Не пакідайце, прырода нам не даруе потым. Я пачаў вывучаць каментары да гэтага відоса, і там пачалі ладзіць версіі, што гэта проста не маглі зрабіць беларусы. А можа, гэта ў расонах знята? Не ведаю, вось. І, ну, тут не дакажаш ужо, хто гэта зрабіў, там нават у каментарах гэтыя фоталавушкі прапанавалі нейкія ладзіць. Не падобна на Беларусь. Я думаю, вы нават разумееце, на каго адразу все падумалі, хто там мог так адпачываць. Няма доказаў, таму мы не будзем тут. Я без ніякай ксенафобіі скажу. На жаль, нагадзяць здольныя людзі ўсіх нацыянальнасцей. Вот прыбраць гэта ўжо трошачкі экалагічная І свядомасць. не паспрачаешся. Але тут ёсць іншы прыклад, што беларусы заўсёды пасля сябе прыбіраюць нават акуркі пасля Хочаш цыгарэт. быць беларусам, вучыся прыбіраць, короче, вот так вот за сабой. Ох, добра, давайте лепей паглядзім вось апошні відосік. Ён больш такі, ведаеце, мілы, смачны, усім вядомы з дзяцінства. Каб вось у нас быў такі добры настрой далей по эфіры. Примерно так выглядел тормозок наших бабушек и дедушек. Такие тормозки брались куда-то на рыбалку, в поле. А все, что не съедалось с этого тормозка, приносилось домой, и деткам рассказывалась такая история, что якобы передал гостинчик зайчик. Боже, Этот гостинчик гэта сказал маё так: дзяцінства. Не съедался. толькі ваш. Мне заяц Хорошего перадаваў аппетита, гасцінчыкі будьте здоровы, живите прастатаў богато. аўтамабіль, Падайце якім ён прыязджаў з сурвет. рэйса, заўсёды за яго вось, кішэнь такі за садзеннем, і там ляжаў заўсёды заячы хлеб, который пах трошачкі бензінам, таму што ў машыне. Для мяне гэты пах это самы... Ой, хлопцы, зато я ведаю, што я буду рабіць адразу пасля эфіру. Да. Ну, я Нет, спачатку ёсць яшчэ адзін план, а пазней вось буду рабіць вось такі. І скажу, што гэты тармазок сапраўды бралі на касьбу і ў поле пасвіць кароў, і гэта заўсёды выручала. Адзінае там было пытанне ў каментарах, што не тармазок, а сабойка. Сабойка. Слухайте, давайте мы ўсё ж таки нагадаем пытанні дня, тому што мы ўсё яшчэ чакаем ваши каментары, Ярослав ўсё будзе чытаць, абмяркоўваць сам сабой пазней з намі. І, ну што, памятаеце пытанне дня? Не? Што вы робіце, каб ратавацца ад гарачыні? Я не ведаю, навошта ад яе ратавацца, ну, але што вы робіце, каб ад яе ратавацца? Вот. І памятайце, у другой гадзіне раніцы госця нашай студыі будзе Святлана Ціхановская. Не пераключайце, мы пастараемся задаць пытанні, якіх спадарыні Святлане пакуль не задаваў ніхто. Ну, вот такія мы хітрыя, да? А зараз перанясёмся ў Менск. На гэтым тыдні сталіца Беларусі зрабілася асабліва чыстай. Такой чыстай ажно хочацца плакаць. Глядзіце сюжэт. У цэнтры Менску на праспекце Незалежнасці рабочыя залажылі пліткай месцы, дзе яшчэ нядаўна раслі дрэвы. Фотаздымкі выклікалі хвалю абурэння ў сацыяльных сетках. Карыстальнікі пішуць, што сталіца, якая калісьці літаральна танула ў зеляніне, працягвае губляць свой галоўны прыродны сімвал.
У Менск-Зеленбуде тлумачаць, карані дрэваў былі заціснутыя ў вузкіх лунках, пакутвалі ад выхлапных газаў, супрацьгалалёдных рэагентаў і шчыльнай гарадской забудовы. Таму цяпер замест высадкі ў адкрыты грунт усталявалі вялікія вазоны з ліпамі. Праблема з'явілася не сёння. Масава высякаць дарослыя дрэвы ў сталіцы пачалі яшчэ ў нулявыя пры мэру Міхаілу Паўлаву. Пад лозунгамі добраўпарадкавання і рэканструкцыі горад паступова пазбаўлялі старых алеяў, пашыралі пешаходныя зоны, замянялі газоны і грунт на бетон і плітку. Эколагі не раз папярэджвалі, гэта павышае тэмпературу ў горадзе летам і пагаршае якасць паветра. Знакавым было яшчэ адно рашэнне часоў мэра Міхаіла Паўлава. Тады ўлады заявілі, што кантактная сетка тралейбусаў нібыта псуе выгляд галоўнага праспекта. У выніку з цэнтральнай магістралі прыбралі правады, ліквідавалі легендарныя тралейбусныя маршруты нумар 2 і нумар 18, а замест іх запусцілі аўтобус нумар 100. Хоць тралейбус адзін з самых экалагічных відаў гарадскога транспарту, Менск зрабіў выбар на карысць дызельных аўтобусаў. Ну, я, па праўдзе сказаць, вельмі ўзрушаны тым, што я ўбачыў, і па гэтаму зусім не выпадкова настаў у нашай студыі урбаніст, грамадскі актывіст Яўген Меркіс. Жэня, прывітанне. Добрай раніцы. Вітаем. Яўген, ну, давайте ўсё ж такі экспертна так распавядзіце нам, ці вось гэтым прыгожым, натуральным дрэвам можна вось той, што мы цяпер убачылі на кадрах, назваць гэта заменай? Ну, у разуменні нашых чыноўнікаў, канешне, да, можна. Таму што гэта вельмі лёгка ў справаздачах паказаць вось як азеляненне, як тое, што вы робіце сапраўды гарады больш прыгожымі, больш утульнымі. Я чамусьці спачуваю гэтым дрэвам. Не, ну, можа быць, яно тэхналагічна, тыпу, раптам адно з іх згібела, можна хутенька замяніць, нічога капаць не трэба, плітку капаць не трэба, але дрэва ў вазоне, ну, у мяне ў вазоне там на гаўбцы растуць ружачкі, у мяне памідоры. Да, але вот я не ведаю, як гэта на экалогію ўвогуле паспрыяе. Гэта дрэва ўвогуле здольна хоць нешта выпрацаваць, які-небудзь кісларод, там, ну, сядзіць у гэтым вазоне сярод горада, камяніцы. Тым і праблема, што пра сапраўдную экалогію, пра сапраўднае азеляненне нашыя чыноўнікі, на жаль, не думаюць. Іхная задача проста, каб на паперы ўсё выглядала вельмі добра, каб можна было нейкімі новымі лічбамі ўразіць, да, займацца старымі дрэвамі, неяк іх даглядаць. Гэта вельмі шмат праблемаў. А калі ты можаш высадзіць там плюс 100 дрэваў за сезон, вось гэта вынік, гэта сапраўднае дасягненне, которое можна таксама свайму начальніку паказаць. Ніхто не дбае пра горад і ніхто не думае пра гараджан, пра іхны камфорт, пра тое, што дрэвы ў першую чаргу, канешне, да, гэта і пра экалогію, і пра цень летам, і пра тое, што яны дапамагаюць, каб вятры не ганялі па нашых цэнтральных там вуліцах, напрыклад. То бок яны сапраўды дапамагаюць рабіць нашы гарады вось больш утульнымі. Я маленькім хлопчыкам прыязджаў у Менск, той Менск, у которым яшчэ не было метро, і вось праспект Леніна, тады ён называўся, ну, цяперашні праспект незалежнасці ці Скарыны, як ён там нават называецца, ўжо я не ведаю. Ён быў зялёны-зялёны, ён быў увесь у дрэвах, абапал дарогі было мноства дрэў. Пабудавалі метро нават, гэта дрэвы засталіся. Што адбылося, чаму яны знішчаны, гэта дрэвы? Гэта такая экалогія, што дрэвы не выжываюць. Ну, гэта цэлы комплекс праблемаў, да? Гэта і выкарыстанне розных рэагентаў, соляў узімку. Бо зразумела, каб яны не траплялі ў глебу, не засольвалі яе, трэба выкарыстоўваць там спанбонды, таксама ахоўваць гэтую глебу. Гэта зноў жа, гэтым трэба займацца, на гэта трэба нейкае дадатковае фінансаванне знаходзіць. І вось гэтым таксама адна з нашых праблем проста вельмі бедная. На гэта трэба грошы, на гэта трэба клопат, на гэта трэба ўвага. Трэба ставіць сабе сапраўды мэту, каб развіваць азеляненне ў горадзе, а не на паперах справаздачыцца аб тым, што яно становіцца лепей. І ў сённяшніх умовах, на жаль, вось дзейсная вертыкаль у гэтым не зацікаўлена. Зноў жа, яны не зацікаўленыя ў сапраўдным развіцці горада і гараджанах. Іхная задача... Але ж гэта, пэўна, і даражэй. Да, безумоўна, даражэй. Па-першае, гэта трэба спачатку прыбраць, пазней паставіць новае. А давайте, калі даражэй. А ці вы ведаеце, колькі гэта каштавала? Колькі грошаў было на гэта выдадзена? Тое, што гэта сапраўды па шмат якіх паказніках больш даражэй выходзіць, чым было б даглядаць старыя дрэвы, гэта сапраўды факт, але тут зноў жа праблема ў тым, а мы не ведаем, колькі гэта каштуе, бо зноў жа і нашыя бюджэты вельмі непразрыстая штука.
і толькі па ўскосных дадзеных удаецца там даведацца, колькі каштуюць вось гэтыя вось упрыгажэнні, спробы зрабіць нашыя гарады больш зялёнымі, альбо вось тая манія з кветкамі, которая у нас апошнія сезоны назіраецца, калі гэтыя вазоны, асабліва вось у маім родным Гомель, там просто цэлыя вуліцы, ставяць адмысловыя такія сцены, каб стварыць візуальны эфект. Вау! Але, слухай, мне нават псіхалагічна некамфортна ад гэтага вот усяго, таму што адна справа дрэва расце, ці там кветачкі растуць, а іншая справа, калі табе гэта, ведаеш, як канструктор прывозяць у тваё асяроддзе, быццам бы, которое павінна быць для цябе утульна, а яно становіцца такім нечым агрэсіўным, а праспект гэты ўвогуле шкада. Там жа і паветра сапсаванае ўжо, там жа, ну, как бы, у Мінску, напрыклад, вось гэта артэрыя цэнтральная разам з плошчай Перамогі, гэта самае загазованае месца, і там ўвогуле цяпер няма зеляніны ж. Ну, я маю рацыю, паветра сапсавана там цяпер? Так, канешне, гэта ўплывае у тым ліку нават на такія рэчы, которые мы звычайна не заўважаем і не думаем, на акустыку, да, то бок на магчымасць спакойна паблукаць па цэнтральных вуліцах, таму што калі дрэвы і іх шаты там ніяк не затрымліваюць вось гукі ад машынаў, которые праязджаюць, то гэта рэха яшчэ дадатковае стварае. Вы ўжо проста так утульна не паблукаеце і не абмяркуеце улюбёныя тэмы са сваімі сябрамі. Нават там і сабачку нагу задраць няма куды, ты ж не заскочыш на вазон. Хлопцы, мне падаецца, я зразумела таемны сэнс гэтай усёй гісторыі. Там же на гэтым праспекце стаіць адзін знакаміты будынак, які мы не будзем называць. Можа, яны яшчэ больш хочуць сапсаваць там паветра, каб у будынку ніхто там ужо не працаваў. А, можа быць? Хорошая версія, хорошая версія. Калі глыбока капаць, то можа быць у гэтым штосьці ёсць. Але я не ведаю, як мне здаецца, вось плітка, гэтыя вазоны, гэтая зямля, гэтыя кветкі ў гэтых вазонах, гэтыя дрэвы, гэта просто реально на наших вачах нам кажуць, мы для вас постарались, а самі просто крадуць і раскладваць гэтыя грошы па кішэнях. Ім не важно, каб гэта дрэва вырасла, важно, каб потом можна было купіць новае, новы тэндер аб'явіць, яшчэ нехта. Цікава, хто з'яўляецца пастаўшчуком гэтых вазонаў гігантаў. Вам задача на даследаванне. Зрабіце, калі ласка, а потым справаздачу нам. Абавязкова, справаздача гэта самае важнае. Да, і потом палічыць, колькі гэтых дрэў загнулася за сезон. Таксама гэта варта зрабіць, бо гэта, канешне, здзек. Шкада, што няма артыкула у Беларусі за здзекванне над дрэвамі, таму што над жывёламі ўжо ёсць, а над дрэвамі не. Ну, таксама бярыце ў распрацоўку. Добра, дзякуй. Дзякуй вам вялікі, спадар Яўген. З намі быў урбаніст і грамадскі актывіст Яўген Меркіс. Сябры, пішыце каментары пад нашай трансляцыяй, што вы робіце, каб уратавацца ад гарачыні. Нагадваем вам нашыя пытанні, асабліва, што ж вы робіце, калі жывяце пры праспектах, як ратуецеся, нават я ўжо не магу выратавацца, як ратуецеся яшчэ ад аўтамабільнага, можа, смогу, ці таксама дрэвы ў катках ставіць? Паветра сапсаванае, да. Не толькі паветра ў сталіцы кепскае, але оказывается, і ежа, кефір, мяса, нават самае святое, бульбу ў Беларусі ўжо далёка, на жаль, не той добрай якасці, як мы сабе уяўляем, і як думаюць турысты. Давайте паглядзім сюжэт на гэту тэму. Беларусь часта называюць краінай якасных прадуктаў, але ў апошнія гады ўсё часцей узнікае пытанне, чаму на паліцах крамаў, сталоўках і нават рэстаранах людзі сутыкаюцца з ежай, якая не адпавядае чаканням. Адзін з самых гучных сімвалаў гэтай праблемы – звычайная беларуская бульба. У 2025 годзе Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю разам з іншымі ведамствамі правярала гандлёвыя аб'екты. У некаторых крамах выявілі бульбу з механічнымі пашкоджаннямі, гніллю, пазеляненнем або іншымі дэфектамі. Такую прадукцыю здымалі з продажу. Але праблема не толькі ў адной гародніне. Правяранні камітэту дзяржаўнага кантролю ў сферы грамадскага харчавання рэгулярна знаходзяць парушэнні. Няправільнае захоўванне прадуктаў, адхіленне ад рэцэптуры, праблемы з дакументацыяй на сыравіну. Асабліва ўвага традыцыйна школьным і сацыяльным сталоўкам. Там гаворка ідзе не толькі пра смак, але і пра бяспеку харчавання. Чаму так адбываецца? Адна з прычынаў – разрыў паміж патрабаваннямі і рэальнымі умовамі працы. Прадукты трэба закупіць,
правильно перавесці, захаваць і прыгатаваць. Калі на любым этапе ёсць праблемы, цярпіць канцавы спажывец. Асобная гісторыя рэстараны і кавярні. Тут сітуацыя іншая. Прыватныя установы залежаць ад рэпутацыі водгукаў кліентаў, але і яны сутыкаюцца з праблемамі, ростам выдаткаў, складанасцямі з пастаўкамі асобных інгрэдыентаў і неабходнасцю шукаць больш даступныя заменнікі. Грамадская думка часта бывае больш эмацыйная за справаздачы. Для пакупніка адна сапсаваная бульбіна або нясмачная страва ў сталоўцы робіцца доказам таго, што сістэма працуе дрэнна. Для кантралёраў гэта асобныя парушэнні, якія трэба выпраўляць. Праблема не ў тым, што ўсе прадукты няякасныя, але выпадкі дрэннага захоўвання, слабога кантролю і эканоміі на якасці сведчаць. Ад вытворцы да талеркі ёсць шмат этапаў, дзе сістэма можа даць і дае збой. На сувязі з нашай студыяй прадпрымальнік Андрэй Каласоўскі, стваральнік сеткі харчовых крамаў «Бобры смакі» ў Варшаве. Якасць прадуктаў – гэта фокус яго прафесійнай дзейнасці ў шмат гадоў, у тым ліку ў Беларусі. Добры дзень, гаспадар Андрэй. Дзень добры. Добрый. Слухайте, господар Андрей, а что вы сами не стали б купляць у беларускай краме з прадуктаў? Ёсць нейкі шэраг, вось там мясныя прадукты, не сталі б. Можа. Малочка, шкада, беларуская малочка ўсё ж таки добрая. А можа, не сталі б купляць, можа, бульба, не дай бог, гародніна. Што з гэтага вось сапраўды добрае, а рэпутацыя чаго вось, неяк там перабольшана, напрыклад? Первое, что я бы не стал покупать, и это не только в Беларуси, но и везде, это переработанные продукты. Колбасы всякие, вот, солями и так далее. Я уже больше 15 лет покупаю, если покупаю мясные продукты, то стараюсь покупать только какие-то засушенные, да, типа как вот полендвица, кумпяк, шинка, хамон, парменська. Такие вот вещи. Потому что это самое большое для здоровья удар, если мы говорим про качество продуктов и влияние их на наш организм. Але гэта толькі гэта ва ўсім свеце ці выключна мы цяпер гаворым пра беларускія прадукты? Во всем свете, а Беларусь тоже. Но молочка в Беларуси, я считаю, что одна из самых лучших на свете. А што тады вось у вашу сетку крамаў вы прывозіце там унікальныя лакальныя прадукты, я ведаю, з Польшчы, грузінскія прывозіце, нават украінскія, італьянскія, а з беларускага тады што б узялі б у сваю сетачку крамаў? В свою сеточку белорусскую я бы взял 100% клюква в сахаре, потому что это уникальный продукт, которого нигде нету. Вот. Но в первую очередь, конечно, я очень скучаю по коктейлям высокопротеиновым. Не помню, как они называются, но такие, знаете, в стаканчиках. Так. Вот, очень хорошие. Творог, масло, сыры. И вы знаете, сыры белорусские, да, как бы очень сильно выросли за последние 20 лет в плане того, что начали делать новые рецепты, новые какие-то вкусы и выигрывать конкурсы. Ну, конечно же, там локальные, но я, как человек, который пробовал и то, скажу, что это действительно достойный продукт. Вот. И как бы ни говорили, да, там Беларусь нету моря, но производитель Санта-Бремор, это был один из лучших, ну, я не знаю, сейчас, наверное, тоже есть, но как бы это один из лучших производителей рыбных полуфабрикатов. Слухайте, ну, добре, а на вашу думку, ось репутація якого продукту все ж таки, як беларускага, конечно, выключна, мы цяпер кажам про беларускія продукты. Вот вось репутація якого продукту на дадзены момант, на вашу думку, перабольшана. Ну, зашмат гавораць, зашмат пафасу, а насамрэч... Ну, вот я думаю, что сгущенка переоценена на самом справе. Анатоль. Что там, цукор? Сгущенка с глубокого очень-очень вкусная. Очень достойная. Добро, хорошо. Да, хорошо, а все-таки репутация какого продукта перебольшена?
Перебольшено. Ну, даже не знаю, как сказать. Но я считаю, что иногда вот мясные продукты, да, они слишком перерекламированы, да. Вот, я просто был на фабрике когда-то мясной и видел, как это делается. И после этого перестал есть, ну, Мясо? всякие вот колбасы, сосиски и такие вещи. Нет, мясо не перестал, но переработанное перестал. Перапрацаванае, да, там хімозы добавляюць, всякое, оно и технологично. Лепш не ведаць. Да. А вот мяне тады сваё пытанне. Я люблю хадзіць у розныя там кафешкі, рэстараны, не то, што прям каждый тыдзень, но бывае люблю куда зайсці такое цікавае месца. Але я што заўважыў? Вось асабліва ў Беларусі гэта чамусьці існуе. Открываецца новае месца, ну месяц, 2, максимум 3, там нормально яшчэ гатуюць ежу. А потым нешта хоп, і тая ж самая быццам бы каманда, і блюда быццам бы тыя ж самыя, а яны ўжо не смачныя, як бы страчваецца вельмі хутка вось гэта якасць. Чаму? Чаму яна псуецца, чаму ўласнікі не могуць забяспечыць, я не ведаю. Ці гэта пастаўкі прадуктаў, што адбываецца? Я тоже задавал постоянно этот вопрос себе и пытался проанализировать. И первое, что какая ошибка делает предприниматель, да, это меняет повара. То есть сначала он берет повара дорогого, да, ну, очень часто какого-нибудь даже известного там и так далее, чтобы он поставил кухню, все процессы логистические, да, придумал рецепты и так далее. А потом, спустя там 3 месяца, он думает, ну зачем я буду платить такому дорогому повару, там обычные там мои поварята тоже справятся. И меняет, ну то есть увольняет или там заканчивает контракт и так далее. И все. И вот в этом моменте кухня начинает уже действовать по-другому, потому что поменяли как бы хозяина, уже совершенно другие люди в процессах работают, и они совершенно готовят уже по-другому. И поэтому очень-очень меняется качество. Ну и, конечно же, начинают экономить на качестве продуктов, да, то есть, ну, понятное дело, что первое время ресторан, чтобы продержаться, нужно, ну, как бы некоторое время, чтобы пока клиенты придут, база наработается. И бизнесмены, они стараются сэкономить и начинают сэкономить на качестве продуктов. А это как бы выстрел себе в ногу, потому что клиенты это все видят, чувствуют и перестают приходить. То есть поэтому часто мы видим один год ресторан такой, второй год уже там другой ресторан. Ну, это Андрей, слухайте, а може яшчэ гэта звязана з тым, што на самай справе не ўсе прадукты, ну, как бы, стабільна ёсць у пастаўках. Ну, напрыклад, не ведаю, там, з вялікай рызыкай будзе аб'явіць меню там з бараніны, напрыклад, да? Таму што бараніна ў Беларусі слабая вытворчасць бараніны, нема, здаецца, прамысловай вытворчасці ўвогуле авечага мяса, бараніны, напрыклад, гэта правда. Ці ёсць выбар у беларускіх прадпрымальнікаў, вось, дастатковы выбар гэтых прадуктаў, ці ёсць разнастайнасць пастаўшчыкоў, каб, ну, добра, тое ж самае, але танней у іншага. Вось гэта ці магчыма рэалізаваць? Конечно, в Беларуси выбор не такой, как в Польше, к примеру, да. Но за последнее время это все поменялось, потому что тоже появляются маленькие производители, которые и делают хорошую баранину, да. Вот, и я, допустим, всегда с любовью вспоминаю рынки Комаровский в Минске, в Гродно, там Скидерский, да, как бы. И там всегда можно найти для себя все, что надо. И хороший, скажем так, шеф, он найдет, да, поставщиков и так далее. Конечно, у него не будет так вот, что вот так вот выбор большой, но если захочет, найдет. Но, опять же, обычно маленькие производители, да, то есть это и цена, ну, совершенно другая. Поэтому, как бы, это влияет на стоимость продукта. Ну, и такого ж барана, Андрей, погодитесь, что такого ж барана, ну, как бы, ты ж не можешь з'являться кожны месяц. Это сезонный забой гэтага мяса, умоўна, вясной ці там восенню прирезали баранаў нейкі маленькі гэты вытворца, і все, і потом яго не будзе. І ты не можаш, не можа повар пайсці, не ведаю, на гэты ж самы, на Камароўку ці на Скедзельскі рынок, ці на Валер'янова. Вось. Ну, ён же ж не можа пайсці туды, і гэтыя рынкі не могуць забяспечыць беларускія кухні добрай якаснай ежай. Так, калі табе трэба у месяц 3 разы падаць бараніну, ладно. А калі 300 раз, так, а яшчэ калі працаваць на гэтым рынке, гэта трэба заплаціць. Гэта ж не толькі з бараніны, і рыбы нармальныя, ну, на самай справе свежай цяжка, мне здаецца, у Беларусі ўвогуле.
добыть. Что рабіць? Да. И как бы в этом случае помогают дистрибьюторы, ну, еды, которые поставляют продукты для ресторанов, отелей, кафе. Ну, Хорека, этот сектор называется. Вот. И я знаю, что большие проблемы, скажем так, с доставкой продуктов, потому что, ну, с одной стороны, это могут быть какие-то санкции, с другой стороны, это могут быть какие-то ограничения в самом же государстве, растаможка, фитосанитарный контроль, и эти вещи, с которыми постоянно предприниматель встречается, да. Но привозят продукты и как бы стараются, чтобы они были всегда в оферте, ну, доступны. И, кстати, в Беларуси есть очень хороший поставщик, если мы говорим про ритейл, ну, для меня это был вообще как бы показатель, пример, ну, не только на уровне Беларуси, но и, скажем так, Европы, это магазины «Корона». Вот. Так, Андрей, а вось ці праўда, што найлепшую прадукцыю беларускія заводы адпраўляюць усё ж такі на экспарт, а ўнутры краіны застаецца, што застаецца. І вось яны прадаюць гэты тавар умоўна іншай якасці. Ці гэта праўда, ці нейкі міф? Вы знаете, ну, есть доля правды в этом, да, допустим, если мы там возьмем историю, то когда-то там Вертелижский завод возле Гродно кормил, как говорится, там пол Советского Союза. Ну, я шучу, конечно, но очень много отправляли продукции в Москву. Вот. И тут это не только, скажем так, белорусская проблема. В Польше, допустим, еще 20 лет назад тоже не было, допустим, утки и гуся, а Польша один из основных производителей этого мяса. Только все это шло на экспорт, а в стране ничего не оставалось. Поэтому, ну, как бы в Беларуси то же самое. Они, если видят, ну, есть хороший покупатель, да, который требует постоянные поставки и хорошее качество, то, конечно, они будут высылать туда, потому что это, скажем так, может быть и другая валюта, лучше цена, чем на локальном рынке. Да, и постоянные отгрузки. Поэтому, ну, тут как бы каждый выбирает, как ему лучше. Ну, я еще думаю, Андрей, что вялізная проблема как раз ресторанного бизнеса, продуктового бизнеса в Беларуси, что усяляк просто блокуется приватная инициатива. Мне здаецца, як толькі держава перестае лезці у справы, которые во всем свете занимаются приватники, з'являются и нишевые продукты, и сетковые классные продукты. Просто, ну, предпрымальніку трэба выживать, он будет предпрымаць. А тут сеете рапс, садите бульбу, гадуете коней, завтра гадуете яшчэ некага, а послезавтра нікога не гадуете. Вось так и атрымліваецца. Не трэба лезці. А беларусы здольныя. Беларусы вон для сябе якія класныя штукі робяць і на продаж. Ну, дзякуй вялізнае Андрею, дзякуй вялізны поспеху у вашай справе, хай класных прадуктаў будзе больш і ў Польшчы, в Европе паўсюль, і ў Беларусі, і беларусы хай пастаўляюць гэта ўсё на экспорт. Дарэчы, беларуская чыста традыцыя ўсё лепш аддаваць некаму. Гэта гасцям там, ці гэта некаму яшчэ там. Мне падаецца, так было раней. З намі быў, я скажу, Андрей Каласоўскі, прадпрымальнік, эксперт у харчовых прадуктах. Так, Анатоль, хочаш, каб нешта было зроблена добра? Што кажуць? Зрабі сам. Зрабі сам. Цитата з 5-го элемента. Конечно. А наша магічная агародніца, прафесіянал аграноміі Вольга Вераменко апавядзе, як ужо сёння можна збіраць сапраўдны беларускі пуэр. Я завжди дочитаю Оліну рубрику просто з нетерпінням. Давайте. Добрый дзень, шаноўныя сябры. Напэўна, вы ўжо ведаеце і частаваліся гарбатай са скрыпню. А вось ці пілі вы яблачную і грушавыя гарбаткі? Не з пладоў, а менавіта з лісця. Калі мы думаем пра яблыні і грушы, мы адразу ўзгадваем пра сакавітыя фрукты, духмяныя яблачныя пірагі ці хатні сок. Але што, калі я скажу вам, што самая вялікая каштоўнасць гэтага дрэў прама зараз – гэта іх зялёнае лісце.
Сёння я навучу вас, як ператвараць звычайнае лісце з вашага лецішча у элітную духмяную гарбатку. Смак і колер будуць як у найлепшага чорнага чаю, а вось пах сапраўднага лета і мёду. Гэта будзе сапраўдны беларускі пуэр, і зрабіць яго можа кожны цалкам бясплатна. Крок першы. Збор. Нам спатрэбіцца чыстае, здаровае лісце яблыні і грушы. Я звычайна бяру іх у прапорцыі 50/50. Яблына дасць гарбаце мяккасць і салодасць, а груша – глыбокі, прыгожы колер. Зрываем акуратна, пасля чаго ідзем да нашага працоўнага месца. Калі мы проста высушым гэтае лісце, мы атрымаем пах звычайнага сена. Каб гэтага не здарылася, патрэбна яго завяліць. Я звычайна раскладаю лісце тонкім пластом на чысты рушнік або прасціну і загортваю яго вось так. Яно павінна паляжаць каля 10 гадзін. А гатоўнасць мы правяраем так. Згінаем лісцік на палову, і калі цэнтральная жылка не хрумсціць і не ламаецца, лісце гатова. А зараз галоўны сакрэт, які ператварае лісце ў сапраўдную смачную гарбату. Гэты біяхімічны працэс называецца ферментацыя. Каб яна пачалася, нам трэба, каб лісце пусціла сок. Глядзіце, я беру некалькі лісцікаў і пачынаю іх моцна круціць паміж далонямі, вось так. Лісце цямнее і становіцца вільготным ад уласнага соку. Але, калі часу мала, а лісце шмат, проста прапусціце яго праз мясарубку. Атрымаюцца вось такія акуратныя зялёныя гранулы. Калі лісце сухое і каб сок выдзяляўся лягчэй, перад крушэннем пакладзіце яго на суткі ў маразілку. Пры замарозцы клеткі лопаюцца і працаваць становіцца ў 3 разы прасцей. Пасля таго, як мы скруцілі лісце, трэба даволі шчыльна утрамбаваць яго ў міску, накрыць вільготнай тканінай сурветачкай і пакінуць у цяпле на 10-12 гадзін. І вось тут вельмі важны нюанс. Тэмпература. Ідэальна, калі ў пакоі будзе 22-26 градусаў цепла. Пры такой тэмпературы карысныя ферменты працуюць найбольш актыўна. Калі будзе халадней, працэс запаволіцца, а калі гарачэй за 30 градусаў, лісце проста сквасіцца. Сачыце за пахам. Спачатку лісце пахне звычайнай травой, але праз некалькі гадзін у патрэбным цяпле адбываецца сапраўдная магія. Травяны пах цалкам знікае. Замест яго з'яўляецца магутны, густы водар фруктовага кампоту ці мёду. Калі вы гэта адчулі, пара сушыць. Сушыць лісце трэба ў духоўцы пры тэмпературы 60-80 градусаў з прыадчыненымі дзверцамі. На выхадзе мы атрымліваем вось такі грануляваны або буйналіставы чай. Гранулы павінна лёгка ламацца ў руках і хрумсцець, але не рассыпацца ў пыл. Пасля духоўкі дайце чаю падыхаць пару дзён у тканкавым мяшэчку, а потым схавайце ў шкляную банку. І вось тут спатрэбіцца цярпенне. Не піце яго адразу. Сапраўдны глыбокі фруктовы смак і колер гарбата набярэ праз 1-2 месяцы сухой вытрымкі ў цёмнай шафе. Гэта як добрае віно. Чым даўжэй стаіць, тым смачнейшая. Такая гарбата дужа смачная і неверагодна карысная. Лісце грушы утрымлівае прыродныя антысептыкі і выдатна чысціць арганізм. А яблыня дапамагае страўніку і ўмацоўвае сасуды, бо багатая на вітамін С. Да таго ж тут зусім няма кафеіну. Гэта гарбата мякка заспакойвае, таму яе ідэальна піць на ноч для моцнага сну. Правядзіце гэтыя выходныя на лецішчы з карысцю. Збірайце смакі свайго саду. Заставайцеся з раніцай з Белсатам. Добрага і сонечнага вам дня. Пакуль! Добрага і сонечнага вам дня. Вось долучаемся до гэтых пажаданняў, а у нас ужо Ярослав Пісаренко зноў у студыі. А я б нават сказаў бы оле, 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 оле. Конечно, на футбольным. Таму што что-то тут не то. Ну, не, забачылі? Чешотка іншая. Да. І я думаю, што не толькі ты з каментарамі да нас прыйшоў. Не толькі, да. У мяне адразу футбольны матч. Сёння будзе праводзіцца першы кубак памяці Мікіты Мелказёрава. Вось, моя каманда гэта факультэт журналістыкі, як вы можете бачыць, і
Тут Яна есть- так называется, эта команда? Конечно, да. Цяпер? Мы собраліся шмат гадоў пасля, бо зноў-такі все ведаюць Мікіту як крэатара, які працаваў на YouTube, які рабіў вось гэтую беларушчыну, але ён вельмі... Я таксама вучыўся на журфаку, поэтому это трошки моя команда, і шмат класных хлопцаў таксама вучылася Вось, са мной. і- Мікіта з табой вучыўся, Не, ён быў старэйшы за мяне. але браў у каманду пагуляць. Ну не, мы насамрэч там крыху так перасекліся, але ну просто гісторыя вось гэтай формы, чаму я ў ёй, бо шмат гадоў таму Мікіта набыў форму для... За свае грошы набыў. Так. За свае ўласныя грошы. Так, І вось такого колеру была. Разжалюся ты, братка. На самой справе Мікіта класны быў чал просто, ну і Ярослав сябраваў. Блин, прабачце, я... Няма за што прыбачацца. Няма Гэта чаго насамрэч... Але ведаю, я лічу, што вельмі здорава, што ёсць матч, который зараз носіць імя Мікіты. Шмат матч. Цэлы турнір. Да, вот турнір, да. Ёсць команда, хлопцы, которые яго памятаюць, і вось гэта што такі набыў у свой час. Раскажы гісторыю пра гэта. Ну вось мы бачым форму, у якой Мікіта, якую ён сам набыў для всей каманды, і там была такая ўжо фраза, якая стала у пэўным сэнсе культавай. Не ведаю, як мы згуляем, але дакладна будзем самымі прыгожымі. Мы вось... Вы бачыце... Слухайце, Там быў Мікіта з валасамі? Так, пра гэта Ярка кажа. З прычоскай такой? Ну так, Амалек у мяне. Слухайце, ось... А мы прывыклі яго зусім з іншым хайрам бачыць, да? І не ў зялёнай форме. Вось у гэтых кроксах, так? А ў зялёнай форме яшчэ мы не бачылі. Так, а што з формай? Ён сам набыў? Да, ён сам набыў. Для ўсёй каманды? Для ўсёй каманды, да. І, ну, гэта быў такі пэўны стыль. Вы бачыце, што на мне, ну, амаль такая ж форма, такі ж наш гэты тытульны партнёр, ну, не партнёр, а вырабнік гэтай формы. І такі ж колер зялёны, я не ведаю, чаму зялёны, але, ну, так, мы зараз, калі сабраліся з хлопцамі, мы зразумелі, што на лагатыпе чамусьці баскетбольны мяч. Дакладна! Да, і мы так нешта думалі, што можа... Гэта планета, глобус баскетбола. Нікому не распавядайце. Хай будзе так, Вы так да. само. А чаму не? Ну, гэта традыцыя, ведаеце. Сколькі, дарэчы, зборная журфака па баскетболу таксама была моцная. Я, напрыклад, калі я вучыўся, у нас была моцная і футбольная каманда. Юра Турейка у нас быў капітанам. О, да. І класна была каманда па баскетболе. Ну, слухайце, форму показалі, але трэба ж распавесці, дзе вы ў такой прыгожай форме будзеце сёння? Пра сам турнір, давай. Да, сёння сам турнір, 28 каманд, вельмі хутка. 28? 28 каманд. І вельмі хутка яны сабраліся. Чакай, 28 беларускіх каманд будуць граць? Прыехалі і з Варшавы, Вот это і з Беластоку, з розных, карацей, мясцін. Я дакладна не ведаю, з якіх, але я просто памятаю, як яны быстро збіраліся, бо я рабіў там выпуск на YouTube-канале «Часнок», і я хацеў там таксама, каб далучаліся беларусы таксама гуляць у футбол, каб збіралі каманды. І я з Сашем Увуліным быў на сувязі. Я кажу, ну я там уставлю кавалачак, там па спасылцы, каб все рэгаліся. І ён кажа, так, ну у нас ужо там 10. Праз 5 хвілін пішу, ужо 15. Воу. Я кажу, а мне трэба ўвогуле казаць, каб рэгаліся? І Але 28 команд, это ж вельмі круто. Мы можем тут свою зборную собрать на чемпионат свету, честно. Ну, у Лігу чемпіонів так докладно. Добрая ідэя. Так, Ярославе, давай. Адрес, паролі, яўкі, дзе, а якой... Вось уже просто збіраемся адразу пасля эфіру, куды ехаць. Мяркуючы па тым, што зялёны стадыён Легіі, не? Не, я, калі шчыра, я дакладна не памятаю адрес, но я спадзяюся, што, можа, дададуць у чаце. Вот для гэтага і ёсць інстаграм турніра. А просто гуглім турнір Мікіты Мелказёва. Да, і вы там все в парадку, все найдёце, і гэта, я думаю, будзе вельмі клёвы дзень, але вельмі цяжкі, ну, бо, не ведаю. І горача, і шмат футболу, і я думаю, што шмат успамінаў, і гэтак далей, вось бачыце, я ўжо крыху падплыў. Нормально. Вось. Нормально. На самой справе сапраўдным мужчынам бывае, знаеш, і трэба трохі расчуліцца, таму што самае дарагое ў нашым жыцці гэта сябры, вельмі балюча, калі мы некага страчваем заўчасна, і тым больш такога класнага чалавека, як Мікіта. Я лічу, што страта Мікіты, страта Святланы Курус, гэта, на жаль, вялізная страта для ўсіх беларусаў, але гэта робіць нас бліжэй адно для аднаго. Паэтаму... Все так. Да. Дзякуй вялізнай Ярославе.
наша гостя наступная хутка ўжо ў гэтай студыі, гэта Святлана Ціхановская, і яна таксама наведае турнір. Так, адразу пасля нашага эфіру яна едзе адразу на турніры. Вы, сябры, далучайцеся, прыязджайце падтрымаць і турніры хлопцаў, футбалістаў і ўспомніць добрым словам. Ну і пішыце вашы адказы ў каментарах да гэтай трансляцыі, адказы на пытанне, а як жа вы ратуецеся ад спёкі, ад гарачыні? Ярослав ўсё прачытае, і ўжо ў наступны выхад прынясе ў жывы эфір гэтыя каментары на нашу праграму. Увогуле каментуйце ўсё, што будзеце бачыць. Ну што, Ярославе у нас тут у спартовай форме, давайте працягваць гэтую спартовую тэму і працягне яе самая хуткая жанчына Беларусі. Рубрика «Бяжы як Цімановская». Глядзім. Вітаю зноў у раніцы з Белсатам, сябры. З вами Бяжы як Цімановская, і сёння я пакажу вам, як прыбраць завал стапы ўнутр, калі вы бяжыце. Найперш я пакажу, як выглядае і як адчуваецца, калі падчас бега вашая стапа рухаецца неправільна. Вось так неправільна. Пры бегу вы сілай ставіце стапу, пры гэтым галінастоп завальваецца ўнутр. Удар амартызуецца неправільна і шкодзіцца калена. У выніку губляецца стабільнасць, перагружаюцца цягліцы, сухажылі і суставы, расце нагрузка на калені. Адразу можа забалець пятка, звод ступні ці шчыкалатка, але з часам пачуюцца невыносныя болі ў каленях. Але гэта можна выправіць праз простую актывацыю стапы. Актывуем з дапамогай вось гэтай гімнастычнай гумы. Гэта тонная прылада можна купіць у кожнай спартовай краме. Будзем расцягваць стапу ва ўсіх напрамках. Спачатку заводзім стапу вонкі. Уключаем мышцы, якія не даюць ёй завальвацца. Робім такія рухі 12-15 разоў. Цяпер скручваем унутр 12-15 разоў, і гэта дае нам баланс і кантроль. А цяпер цягнем стапу на сябе. Гэта называецца дорсіфлексія. І такая расцяжка важна для пастаноўкі стапы падчас бегу. Таксама робім 12-15 разоў. І нарэшце ад сябе. Вось так быццам націскаеце на педаль. Спецыялісты называюць гэта плантарная флексія. Таксама робім 12-15 разоў. Такія практыкаванні ўключаюць шчыкалатку і мышцы, якія адказваюць за адштурхоўванне ў бегу. А вось гэта практыкаванне для прасунутых. Станьце на адну нагу і трымайце баланс. Гумка пры гэтым стварае супраціўленне. А яшчэ можна дадаць лёгкі рух, мікрабег на месцы. І вось тут стапа ўжо працуе як у рэальным бегу. Як прафесійна спартоўка, я лічу гэтыя практыкаванні цудоўнымі. Яны простыя, але сапраўды змяняюць адчуванне бегу. А як трэнерка я вельмі часта сустракаюся з завалам стапы ў сваіх вучняў-пачаткоўцаў. У некаторых ужо ў стадіі сур'ёзнай траўмы. Але 2-3 хвіліны гэтых практыкаванняў рэгулярна вырашаюць праблему, якая змінае вам бегаць гадамі. Стабільная стапа, моцныя мышцы-амартызатары будуць патрэбныя вам не толькі ў бегу. Гэта аснова правільнай дынамікі цела ды страхоўка ад траўм. Я Крысціна Цімановская, і сустрэнемся ў раніцы з Белсатам. Ну і вось ужо мінула 10-е на гадзінніках. У Мікашэвічах, Менску, Бабруйску, Магілёве, Камянцы, Слуцку. І, канешне ж, ну дзе? У маёй любімай гародні таксама мінула ўжо гэтая гадзіна. А таксама, ну, канешне, па ўсёй Беларусі. І новая гадзіна эфіру пачалася ў студыі «Раніцы з Белсатам». Вітаем вас. Добрый дзянёчак. Нагадаем пытанне дня. Як вы ратуецеся ад гарачыні ў гэтыя дні? Спёка яна камусьці добра, а камусьці, ну, ломіць косці. Мне, напрыклад, добра. Я люблю, калі спёка, калі ёсць магчымасць хадзіць некалькі разоў у душ. А можа, вось, як ты думаеш, Анатоль, сярод нашых гледачоў ёсць такія, што таксама любяць гарачыню, як і мы, а? Вангую, што ёсць. Пішыце ў каментарах да трансляцыі. Карацей, ставце званочкі, падабаечкі ў Ютубе. Гэта ўсё дапамагае і як мага большаму колькасці людзей пабачыць гэты эфір. А мы ўсе хочам, каб нас бачылі, чулі і чыталі вашы каментары як мага больш людзей. Падабайчыкі, ціскайце. YouTube Live. І Раніца з Белсатам. Падпісвайцеся на нас. Слухайце, сёння 1 жніўня і сёння яшчэ і дзень народзінаў
Романа Бондаренкі. Яму споўнілася б 37 год. 11 верасня 2020 года ён выйшаў за ўсіх нас і загінуў. Мы памятаем, мы сумуем і мы ганарымся. А яшчэ 6 год таму, 1 жніўня 2020 года, дакладна таксама ў гэты ж самы дзень я збіралася ў сваёй любай гародне на мітынг. Перадвыбарачны мітынг Святланы Ціханаўскай. Нават так. Ну а я ў гэты дзень, дарэчы, вось тады ў 20-м годзе дзяжурыў на стужцы навідаў у адным выданні. Вось, і я памятаю, быў вельмі ўражаны, што і ў гародні так шмат людзей прыйшло на мітынг. Я не здзівіўся, што ў Мінску, хаця і гэта шакавала да гэтага на Бангалор, но ў гародні таксама было вельмі многа. Тады мы не спадзяваліся на перамогу, але ўжо бачылі, што Беларусь змянілася. І гераіня тых дзён, абраная ў 2020 годзе лідарка Беларусі Святлана Ціханаўская, праз некалькі хвілінаў з'явіцца ў нашай студыі. А пакуль што ўзгадаем, што адбывалася ў тыя дні. 1 жніўня 2020 года, горадня. Горад, у якім за 2 месяцы да таго быў затрыманы Сяргей Ціханаўскі. На плошчы 1000 людзей, на сцэне Святлана Ціханаўская, якая фактычна агучвае не толькі перадвыбарчую праграму, але і план будучага пераходу Беларусі да дэмакратыі. Вызваліць палітычных зняволеных, правесці рэферэндум аб вяртанні Канстытуцыі 1994 года, арганізаваць новыя сумленныя выбары цягам 6 месяцаў. І самае галоўнае, не заставацца пры ўладзе, а забяспечыць пераходны перыяд. Выборы нового президента. И этого президента выберете вы! Праз некалькі дзён пасля гэтага беларусы прыйшлі на выбарчыя ўчасткі, а пасля на вуліцы сваіх гарадоў. У жніўні 2020-го інтэрнэт запоўнілі відэа, на якіх людзі пыталіся ў чыноўнікаў, работнікаў дзяржаўных прадпрыемстваў і сілавікоў. За каго вы галасавалі? За Лукашэнку ці за Ціханаўскую? Лет 5 назад еще я была за него. Вот как-то все в стране было ладно. Сейчас просто у меня там живут 3 детей, 7 внуков. Я просто реально вижу, насколько доходы снизились. Тады многім здавалася, што адказ на гэтае пытанне вызначыць будучыню краіны ўжо найбліжэйшымі месяцамі. Але прайшло 6 гадоў. Сёння Беларусь па-ранейшаму застаецца пад кантролем уладу Александра Лукашэнкі. Тысячы людзей прайшлі праз турмы і рэпрэсіі, а сотні тысяч былі вымушаныя пакінуць краіну. Аднак менавіта ў выгнанні беларусы ўпершыню ў сваёй найноўшай гісторыі стварылі нешта падобнае да ўласнай палітычнай інфраструктуры. Офіс Святланы Ціханаўскай, аб'яднаны пераходны кабінет, каардынацыйная рада, народная амбасады, незалежныя медыа, праваабарончыя і культурныя ініцыятывы. Усё гэта структуры, якія ўзялі на сябе частку функцый уласцівых дзяржаве. Гэта не ўрад у юрыдычным сэнсе, у гэтых структураў няма тэрыторыі, бюджэту і дзяржаўнага апарату, але ёсць прадстаўніцтва, міжнародныя кантакты, палітычнае лобі, падтрыманне палітвязняў, праца з беларускай дыяспорай і сталы ўдзел у міжнародных перамовах. Мы живем многие здесь, а люди остаются в стране. Але навошта беларусам такая протадзяржава ў выгнанні? Сярод іншага, каб захоўваць палітычнае прадстаўніцтва народам, падтрымліваць тэму Беларусі на міжнародным узроўні і рыхтавацца да магчымых пераменаў. Дыскусіі пра будучую палітычную сістэму, механізмы пераходнага перыяду працягваюцца ўжо цяпер. І ў гэтым сэнсе частка абяцанняў, агучаных Святланай Ціханаўскай у 2020 годзе, пачала рэалізоўвацца, хай і за межамі краіны. І вось у нашай студыі Святлана Ціханаўская, кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі. Вітаем вас, спадарня Святлана. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрый дзенечак. Дзякуй, што вы да нас прыйшлі. Вось вы глядзелі на гэтыя кадры 1 жніўня 2020 года. Это быў апошні, здаецца, да, апошні горад вялізны вось у гэтым такім перадвыбарчым турне. Але я не пра гэта хачу сказаць. Я разумею, што вы тады нават яшчэ і не ўсведамлялі сабе, што праз 9 дзён вы станеце не толькі пераможцай вось гэтай перадвыбарнай гонкі і цэнтрам спадзяванняў мноства беларусаў, але разам з сям'ёй, разам з дзецьмі, бо Сяргей ўжо быў за кратамі, разам з дзецьмі вы аказаліся ў такім самым цэнтры, я бы нават сказаў, у эпіцэнтры гуманітарнай катастрофы. 6 гадоў мінула. А што было да гэтага? Вот многія вашу гісторыю вот пасля 20-го прямо можна там людзі ведаюць, прямо, я думаю, на памяць многія вывучылі. А што было да гэтага? Якія да гэтага у вас былі
перамогі, бо асабіста я не веру ў гэту прапаганду, ну, тое, што прапаганда вцірае нам, ой, там была звычайная хатняя гаспадыня, і вось яна там выпадкова недзе там аказалася. Я ўпэўнены, былі пабеды, былі перамогі, асабістыя перамогі і да гэтага, таму што не магло не быць. Не, ну, аказалася выпадкова, канешне, але вось гледзячы назад, я думаю, што, канешне, былі асабістыя перамогі, можа, не ў прафесійным накірунку, бо ну, не было такой магчымасці рэалізавацца, але я думаю, што многія ўжо ведаюць, што ў мяне мой сын з асаблівасцямі па здароўю, і я уклалася ў рэабілітацыю свайго сына. І ну, я паклала на гэта каля 10 гадоў, і я думаю, што таго, што мы дасягнулі разам з ім, гэта можна лічыць вялікай перамогай. Бо... Што гэта? Што з ім? Што было не так? Вот, в чым была праблема і у выніку у чым была перамога? Давайте вось пра гэта. Ну, глядзіце, калі дзіцё нараджаецца без слуху, то ён не чуе асяроддзя. І, дзякуй Богу, ёсць ужо такія сістэмы кахлеарнай імплантацыі, калі такі штучны слых. Вось. І зрабілі майму сыну такую аперацыю досыць позна, ужо ў 2,5 гады. Звычайна такую аперацыю робяць у першыя 3-4 месяцы жыцця немаўляткі, і тады рэабілітацыя ідзе вельмі, ну, як звычайны чалавек. А калі мой сын пачуў першыя гукі толькі ў 2,5 гады, ну, мы згубілі вельмі шмат часу. І, канешне, кожны дзень мы хадзілі да спецыялістаў, кожны дзень займаліся дома. То бок гэта свет гукаў адчынялі. Ось, і таму ну, цяжкі быў шлях, насамрэч. Ты не ведаеш, ці ён будзе паспяхова, не паспяхова, але ты ведаеш, што кожны дзень ты павінен укладвацца, каб ну, дапамагчы свайму дзіцю. А вось гэты момант перамогі, гэта калі? Вы зразумелі, все, я перамагла, я влажылася недарэмна, я там не спала, я кожны дзень там займалася з ім, вазіла, ездзіла, прывозіла. Вось калі гэты момант быў, калі што было? А не было такога, ведаеце, вось перамога. Першае слова, для сябе там... першы сказ, першыя гукі нават, першае гукападражанне. А потым, менавіта ў 20-м годзе, у пачатку, я вырашыла, што я зрабіла ўсё, што магла. Ужо далей самаадукацыя, хай не будзе. Ён ужо мог паступіць у школу, звычайную школу, не ў спецыяльную. У звычайную школу. Гэта перамога, насамрэч. Гэта ж перамога. Гэта перамога, канешне. Гэта круто. Ось. І ў 20-м годзе, ну ўсё, я буду займацца сабой. Пайшла настаўніца онлайн-школу і здарыўся 20-й год. Сергей, атрымліваецца, увесь гэты час, ну, как бы, забяспечваў сям'ю? Так, так. Насамрэч, вялікая ўдзячнасць мне да Сергея, бо я не магла працаваць, я займалася сынам, і, канешне, это Сергей, хто взяў на сябе гэту матэрыяльную забяспечванне. Атрымліваецца, як гэта называецца, працаваў, раз-пораз прыязджаў, вяртаўся да дзяцей. Ну, так, бо гэта насамрэч не вельмі дешевая. Ну, я разумею, напэўна, адзін імплантант гэты... Не, імплант, ён за кошт дзяржавы. Але ўся гэта рэабілітацыя. Так, рэабілітацыя. Але пры ўсім пры гэтым вы ж ўсё ж такі маці дваіх дзетак. Вы займаліся і старэйшым Карнеем, але ёсць ваш і другая дочачка. А што з дочачкай, што з Агняй, як яна... А расла як трава. Так, так, яна вельмі камунікацыйная. Я, вось нават зараз, ну, мы шукаем школу для дзетак, і мне, каб, ну, калі ўсё роўна ёсць патрэбы асаблівыя, а ўжо Агня куды пойдзе, туды пойдзе. Яна паўсюль адаптуецца, то бок, вось, ну, так нельга, можа казаць, але за яе вось душа так не баліць, бо, ведаеце, калі пытаюць маці, якога дзіцёнка ты больш за ўсё кахаеш, то адказ таму, якому зараз найгорш. Ось, і таму... Але скажыце, калі ласка, гаспадарыня Святлана, вось вы сутыкнуліся з беларускай медыцынай, вы шмат там чаго даведаліся, калі дапамагалі сыну, а цяпер у вас ёсць, магчыма, іншы прыклад. Цяпер можна неяк гэта суаднесці з польскай медыцынай. Ці ёсць нейкая Літва, так, Амерыка, можа быць, яшчэ ёсць нейкія параўнанні. Хочацца, канечне, даведацца, дзе лепш? Можа, ёсць парады? Не, ну, калі браць мой асабісты прыклад, вось маю асабістую нашу праблему, то
Я не могу шмат скардзіцца на беларускую медицину, бо кахлярны імплант быў закуплен, да, адзін у Польшы, у Літве адразу робяць на 2 вушкі, каб было легчэй дзіцёнку адаптавацца, але ж это, ну, таксама дорага. Вось, усе рэабілітацыйныя моманты дзяржаўныя мне былі забяспечаны ў Беларусі. Адзінае, што калі ты атрымоўваеш інваліднасць у Беларусі, ну, гэта такое, ты павінен прайсці праз ад. 7 колаў ада. Так. А у Літве, напрыклад, я ўжо, можа, год таму толькі пачала гэтым займацца, у мяне адзін паход да доктара і у соцбяспеку, ўсё. То бок нема... Табе одно акно. А я памятаю, у Беларусі гэта камісіі бясконцыя. Ты там павінен кожны год, кожныя 2 гады, як быццам слух можа вярнуцца, ты павінен гэтыя камісіі зноў праходзіць. Ну так. Ну вось так сістэма і склалася. Я думаю, гэта тое, што трэба мяняць, канешне, у будучыні. Спадзяюся, што рэформы, якія зараз пішуцца, яны выправяць гэту сітуацыю таксама. А колькі Карнеў зараз? Як ён вучыцца? Не паверыце, 16. Гэта ўжо дарослы хлапец. Гэта ўжо нават... Жаніх? Жаніх уже, так. Як ён скончыў школу? Ну, па-рознаму. Ведаеце, у дзетак з асаблівасцямі у кожнага свой асабісты шлях. Вось, таму ён без астаноўкі гаворыць, і гэта для мяне такое шчасце. Я памятаю, як мы гэтага дабіваліся. Сапраўдны радыё заўсёды з сабой. Да, і ён вельмі добра впітвае. Упітвае? Впітвае і інфармацыю, і выдае ўсім усё, што ведае. Вось. Ну, ёсць цяжкасці, але ж мы справімся з усім. Безумоўна. Слухай, я не магу не задаць гэта пытанне. Я ж таксама тата, да? Ведаю, што Сергей вось як выйшаў, ну, пэўны час быў тут, потом паехаў у Амерыку, забраў дзяцей з сабой. Маўляў, зараз я вось тут. Ці справіўся? Скажыце мне, бо для мяне, напрыклад, застацца з маімі, ну, я іх вельмі люблю, ну, яны, ну, я заўсёды буду званіць жонцы, нешта пытацца, бо не ўсё ведаю. А у вас як? Не, ну, слухайце, я званіла кожны вечар, канешне, там, правярала домашнія, хатнія... Адсюль у Амерыку? Так, ну, канешне. Але ж ён малайчынка, ён справіўся, і мы тут павінны улічваць, што ён нават, ну, калі быў на свабодзе ў Беларусі, то, ну, не шмат займаўся дзецьмі, насамрэч. Ён больш працаваў, там на выходныя прыязджаў, мы кудысьці выходзілі, вось, потым 5гадовы перарыў, і вельмі добра ён вытрываў гэта ўсё. І толькі скардзіўся, што трэба гатаваць пастаянна, нешта прыбіраць, а яны непаслухмяныя. Вось, ну... А вы-то паспяваеце ўсё гэта рабіць? Ну, вось, вы ж звычайная маці, вы ж і прыгатаваць трэба ежу дзіцятку. А яе, пэўна, слугаў там поўна. Куды там? Наколькі я ведаю, вось вы нядаўна былі на фестываль тутака, і там вельмі адкрыта пра гэта распавядалі, што ні па ніякім барах спадарня Святлана не ходзіць, а яна гатуе, яна прыбірае, памочнікаў у яе няма. Так? А не тое, што там усе вось дадумалі. Ціха, стой. А як вы тады гэта ўсё паспяваеце? Як любая іншая жанчына. З вашым... Ну, слухай, у нас проста ёсць звышмоц, правда? Абсалютна. Да. Тут я, як гэта называецца, не прям пагаджуся на 100%. Чамусьці хочацца яшчэ раз вярнуцца туды, у 20-й год, і вспомніць, вось, я хацеў па ту тэму такіх складаных выбараў, складаных рашэнняў працягнуць. Вось, складанае рашэнне было лячыць сына, да, укласціся па максімуму, там, адмовіцца, можа быць, ад сваёй кар'еры у сферы там, іншаземных гэтых моваў. Да. Потым вось гэта рашэнне, ну, стаць кандыдаткай. Да. Потым гэта рашэнне, калі прынялі гэтыя подпісы, рашэнне узначаліць гэтую перадвыбарную кампанію, стаць лідарам кампаніі, і ўрэшце вас ужо выбралі, але было яшчэ одно рашэнне. Калі вось гэта была сустрэча у гэтым цэнтры выбаркамі, і вас пераставілі перад выбарам, альбо, я так помню, што альбо вы з дзецьмі, альбо не. Прычым, што дзеці ў той момант былі, наколькі мы ведаем, ужо не ў Беларусі. Уже не ў Беларусі, так. І яны былі яшчэ зусім малыя, 5 і 10 гадоў, так? 5-10. Калі гэта магчыма, давайте успомнім. Пра што вы тады думалі, ну, чым кіраваліся, прымаючы рашэнне? Як яно магло выглядаць? Перш за ўсё, я хочу сказаць, што ў той перыяд часу
кожны чалавек прымаў для сябе цяжкія рашэнні у той ці іной ступені. Выйсці на вуліцы для кожнага чалавека было цяжкім рашэннем. Там той жа Машы Калеснікавай замест Віктора Дмітрыча стаць таксама было цяжкім рашэннем. Тым, хто працаваў на беларускам тэлебачанні, выйсці і сказаць не, таксама было цяжкім рашэннем. То бок я бачыла, што вакол мяне людзі таксама прымаюць цяжкія рашэнні. І гэта было нашмат, можа, маральна лягчэй зарабіць, бо ты ведаеш, што ты не адзін, што цябе падтрымліваюць, і што людзі праходзяць праз той жа самы досвед, што і ты. І таму нешта было выпадкова, там іх першыя крокі. Потым, калі ты пачынаеш крыху вучыцца, вакол цябе, я памятаю, як Маша мяне вельмі моцна падтрымлівала Калеснікавай, яна была такой зоркай. Я была такой сціплай дзяўчынай. Але ж, гэта проста ты размаўляеш сама з сабой, з сваім унутраным голасам і прымаеш гэта рашэнне. Але вось гэты момант, здаецца, вось яна ўжо перамога, і мы сейчас пачнём нешта мяняць у Беларусі. А тут дзяцей уже вывезли туды, і вам кажуць, выязджай. Я думаю, што гэта было самым цяжкім рашэннем за ўсю прадвыбарную кампанію з'ехаць і застацца. Гэта была цяжкая ўнутраная барацьба. І чаму вы з'ехалі? Таму што калі б Сяргей не быў у турме, калі б я разумела, што за маімі дзецьмі ёсць каму паглядзець, то, магчыма, я б гэты крок і не зрабіла. А калі дзіцё з асаблівасцямі, дачка малодшая, то бок гэта была ўнутраная барацьба паміж мамай і актывісткай на той час. І, можа, мужчына на маім месцы выбраў бы прафесійную актывізм, але ж маё сэрца яно належала дзецям, і я вось разумела, што я павінна была іх даглядаць. Ці, скажыце, была нейкая магчымасць прыняць іншае рашэнне? Вось цяпер, калі паглядзець назад у мінулае, калі паглядзець, а вось тады, ці магчыма было прыняць іншае рашэнне, ці не? Магчыма было, калі мы маем на ўвазе толькі вось гэты момант з выездам, то можна было застацца. І, як мне было сказана, ты з гэтага кабінету ты альбо выязджаеш, альбо турму, то бок я разумею перспектыву. Вось, як бы яно потом склалася, ніхто ўжо не скажа. А пра дзяцей што яны вам сказалі? Яны ведалі, дзе дзеці ўжо? Ведалі, конечно. Пагражалі? Сказалі, мы ведаем, дзе вашы дзеці, не думайце. То бок, цяжкія ўспаміны, канешне, і вы зараз берадзіце гэтую рану. Глядзіце, але выехалі, і зусім кароткі перыяд, і вы ўзначалілі ўжо барацьбу адтуль. Гэта ж таксама выбар, таксама рашэнне. Здавалася, выехала і выехала, там хай разбіраецца. Слухайце, гэта таксама быў такі, можа, натуральны працэс, бо вельмі важна для мяне, хто вакол мяне, якія людзі. Бо да мяне далучыліся вельмі моцная, таленавітая каманда. Бо без каманды, што ты там можаш зрабіць? І кожны пачаў укладвацца ў гэтую справу. Я пачала разумець, што я не адна, што не было ніякага там досведа кіравання ні арганізацыя, ні людзьмі. І вось адзін за адным прыходзілі ў каманду і так раслі і ўзмацняліся. Пал Палыч потым з'ехаў, там іншыя людзі. І вось так яно ж ніадкуль не ўзялося. Уся моц беларусаў у тым, што мы можам працаваць адзін з адным, мы можам каардынавацца, паказваць сваю салідарнасць, і толькі так ты разумееш, што ты зможаш, бо ты не адзін так. Я усміхаюся не над вашими словами, а над своїми думками. Я подумав, що задам вам зараз, напевно, саме провокативне питання за цю бесіду. Кого ви більш любите? Офіс Світлани Тихановської, команду, кабінет, значить, об'єднаний переходний кабінет, ці координаційну раду? Ці, може, правооборонців? От скажіть. Анатоль. Што такое любіць? Я люблю ўсіх беларусаў, якія змяніліся, якія прыйшлі да беларушчыны, можа, не толькі пра мову, гэта ўвогуле запусцілі ў сваім сэрцы гордасць, гонар за тое, што ён беларус, і не гледзячы, не важна, ці ты ў Координацыйнай радзе, ў камандзе офіса Тихановскай, у правоабаронцаў, ці ў медыа, ты робіш свой унёсак. І за
гэта моя вялікая павага. Я паважаю людзей, якія у вялікім стрэсе працуюць, якія пад крымінальнымі справамі. Але ж ўсё роўна ідуць у гэтыя структуры, якія ўжо даўно экстрэмісцкія, тэрарысцкія, але ж разумеюць, што гэта іх унёсак, іх адказнасць, каб працягваць гэтую справу. Таму люблю кожнага па-свойму. Задаволены? Нас, ага. Ну, як ж наш, Анатоль. Слухайте, спадарня Святлана, а вось пасля таго, як вы з'ехалі з Беларусі, у вас былі новыя выпрабаванні. Трэба было з Карнеем дзесьці там да медицыны літоўскай дзесьці наладзіць сувязь. А цяпер пераехалі ў Польшу. Тут трэба новыя выпрабаванні. А вы, па факце, былі доўгі час, больш за 5 гадоў, вы былі адзінай дарослай карміліцай у сям'і. Ўсё адной, ўсё самой на адных плячах. Да, гэта ўсё на тле палітыкі. Тут палітыка как тло для асабістага жыцця. Як справіліся тады, як дзеці мову вучылі, не ведаю. Там же столькі выклікаў. Як у школу пайшлі? Яшчэ раз хочу сказаць, у мяне не унікальная сітуацыя. Праз тыя выпрабаванні, праз якія праходзіла я, праходзіла тысячы беларусаў у тых, хто таксама вымушаны быў з'ехаць. Нехта падказваў, была нейкая дапамога, там хтосьці параіў доктара, там хтосьці школу параіў. То бок я думаю, што ўвогуле людзі думаюць пра сябе, што яны нашмат слабейшыя, чым яны на самой справе з'яўляюцца. І калі жыццё ставіць цябе вось у гэтыя абставіны, ты просто выкарабківаешся. І людзі знаходзяцца пэўныя, і дапамога. Таму я не люблю такія рэчы драматызаваць. Вось, прайшла праз такія выпрабаванні. Я не ведаю, можа, мяне так выхавалі у нашых бабуль, дзядуль таксама было цяжкое жыццё. Яны справіліся. Я памятаю, як са сваёй прабабуляй размаўляла, якая праз вайну прайшла. І кажу, як вы там, голадна, холадна. Вось яны справіліся, і там дзяцей было больш, але ж... Але ж не кожнай беларусцы выпала такая доля. Вот там одна сустрэча міжнародная, там, не знаю, Нью-Йорк, завтра Брюссель, потым яшчэ з гэтага турне праязджаеш, я не ведаю, я ў дарозе стамляюся. Вот вы праязджаеце, я не уяўляю, вы праязджаеце дамоў, а тут малыя, мама, віснуць на вас, можа, часам нават з вамі яны ў дарозе, гэта таксама клопаты, гэта нагрузка, я не ведаю, як вы спраўляеце, правда, честно. Мы жанчыны, і гэтым все сказано. А можа, памочнікі, хто займаецца? Не знаю, а памочнікі ёсць, хто займаецца дзецьмі, там, няні нейкія, там, калі вас няма, хто прыбіраецца? Няня. У меня ёсць няня, якая займаецца дзеткамі, канешне. Калі мяне няма, гэтую школу адвесці, прывесці, урокі павучыць. Гэта не... Гэта цяпер у нашым жыцці зусім нармальныя рэчы. Гэта не штосьці, нешта такое. Дапамога патрэбна кожнай жанчыне. І дапамога мужа, і маці, і гэтак далей. Правда? Я ж прыбіраюся, я сама, не хвалюйцеся. І я ведаю, што яшчэ спадарня Святлана сама і ў крамы ходзіць, і гатуе. Так што, Анатоль, спадарня Святлана, вось я цяпер з іншага боку хочу зайсці. Вы, вось, як казаў Анатоль, вельмі шмат падарожнічаеце у працоўнай сферы, я пра гэта кажу. А ці давялося вам у жыцці прымаць такія рашэнні на карысць Беларусі, а не на карысць дзяцей? То бок вы разумелі, што вы дзесьці там не зможаце з імі пабыць, пабавіць час, праверыць хатняе заданне, зрабіць вячэру для сваіх дзетак. Дзеці дзецьмі, але я абраная прэзідэнткай, мне трэба папрацаваць трохі. Я думаю, што я так жыву, пачынаючы з 20-го года. Я кажу, я нават забываюся, у якім класе мои дзеці. Ты не ведаеш, які ў іх прагрэс у школе, бо ты кожны дзень з імі не сидзіш, не вучыш гэтыя урокі. Я такая маці, вось прыязджаю на выходных, каб правесці час з імі. Так, давай паглядзім, пачытаем. Як быццам я даганяю тое, што я не змагла там за тыдзень зрабіць з імі. І да, я думаю, што, канешне, я зараз ахвяравала сваю ролю маці на карысць ролі палітыка. Мы шмат пра гэта з дзецьмі размаўляем. І я кажу, то бок яны ўжо ў такім узросце, што ім і мама там толькі патрэбна, каб ежу прыгатаваць і прыбраць. Але ж я прашу прабачэння, што я думаю, вы разумееце, чаму мы гэта робім, вы разумееце, чаму тата за кратамі, вы разумееце, чаму мы вымушаны былі з'ехаць, бо дзеці таксама сумуюць па родных, па летніку, па кватэры сваёй.
Вось, але ж ну такі вам выпаў лёс, і я спадзяюся, што вы бачыце тыя ахвяры. Я да сваіх дзяцей упэўнена, што астатнія бацькі таксама праводзяць такія гутаркі, што вы ў будучыні будзеце шанаваць усё тое, дзеля чаго зараз вашыя бацькі ахвяруюць сваім жыццём. І таму гаварыць пра Беларусь, каб не забываліся карані, бо у нас вітае вось гэтая думка, што мы вернемся. І ну, неяк я, ведаеце, самы гэты востры момант там з 5 до 10 год дочкі сваей ўжо все прайшлі, ўжо все і мама асабліва не патрэбна. Вось, але яны таксама атрымліваюць досвед, што ёсць не толькі Беларусь, ёсць не толькі такія мовы, вось ёсць свабодная краіна. Это ж таксама умацоўваецца разуменне, што мы не павінны жыць так, як нам навязваюць. Да? Мы можам выбіраць, ёсць выбар там паехаць туды, калі хочаш, так? Але гэта думка, што трэба вяртацца на радзіму, яна прысутнічае ў жыцці нашай сям'і. Дзеці гэта яшчэ і такая, ну, як сказаць, уразлівая кропка для палітыка. Тут вот недавно прагрымела па СМІ, учора літаральна яшчэ каментары былі, што быццам бы нейкі там актывіст, быццам бы там заяўляў, што рыхтуецца на вас напад, на дзяцей, там МЗС беларускі далучыўся, там яны тыпу клапоцячыся пра актывістку з дзецьмі з Варшавы, значыць, паведамілі, што як гэта гісторыя зараз ну, как бы развязалася, я не ведаю, ці увогуле на самай справе былі апошнім часам нейкія спробы спецслужб лукашэнкаўскіх, як дабрацца да вас, паўплываць да вас. Вось ёсць гэты трансгранічны, трансмежны пераслед, да, вот, з которым мы ўсе там на кагосьці справу адчынілі. Як яны, ці спрабуюць яны ціснуць на вас? Ну, глядзіце, толькі асабліва на мяне, канкрэтна на мяне, там нейкія званкі незразумелыя, там нейкія у тэлеграме там нейкія паведамленні, але так, каб пагражалі менавіта дзецям, ну, гэта было першыню у такім фармаце. Вось, я ведаю, што гэтым кейсам займаюцца прафесіяналы, і... ну, але ж ты разумееш зноў жа, што я сябе не ставлю нейкае асобнае становішча. Я такая ж беларуска, як і шматлікія беларусы, якім таксама пагражаюць. І дзеці таксама іх знаходзяцца ў небяспецы. Вось, і таму гэта добра, што такія кейсы выкрываюцца, можна зразумець, да чаго ўвогуле можна рыхтавацца, бо ну, якія там думкі ў рэжыму, як нашкодзіць ну, людзям, там фантазія б'е ключом. Вось, таму я спакойна да гэтага стаўлюся. Я ведаю, што ну, ёсць неабыякавыя людзі, якія пра гэта паведамяць. І я ж зараз не пра КДБ. І таму дбайце, канешне, пра бяспеку, бо тое, што мы беларусы аб'яднаныя, тое, што мы выстаялі, тое, што мы ўзмацніліся, тое, што мы працягваем нашу працу, гэта, канешне, вельмі перашкаджае нейкім плянам рэжыму. Так, няма чаго дадаць. Называецца, глядзі, не думаў, што гэта скажу, але так мала засталося часу для нашай размовы. І мы вот тут вот маем пэўны бліц, такі, як гэта, набор кароткіх пытанняў для вас. Таму што столькі ўсяго хоча спытацца, ну, а калі ўжо часу бракуе, то задаём пытанне, і вы такі адказ да, не, там, альбо там канкрэтна нешта выбраць з таго спісу. Гатовы, можна і разгорнуты, калі што, калі захочацца. Вельмі цікава. Вы, як заўжды, правакацыйныя пытанні будзеце задаваць. Сялякі. Добра, ну, раз у нас сёння было пытанне дня, як усе рыхтуюцца пад спёку, канешне, мы не можам запытаць. Што вы ўсё ж такі абярэце? Плюс 24 ці плюс 25? Як вы рыхтуецеся да рычыні? Да, о, гэта я ўжо. Плюс 24? Гэта комфортна. Ці плюс 35. Як вы з гэтым перажываеце? Ці вам комфортна ў такой тэмпературы, як сёння? Не, канешне, плюс 24, але ж калі спёка, я стараюся кароткімі перабежкамі з будынка ў будынак. Маё пытанне. Сілоўня, трэнажорка там, ці джогінг, бег па вуліцы? Сілоўка. Торт мечта ці кіеўскі? Мечта з цэнтральнага. Павлова. О,
Добре, а я тоді запитаю так. Сукенка ці джинси, і як до 20-го года? Ці змінився вибір зараз? У 24 градуси джинси, у 34 сукенка. Клас. Усё ж таки без правакацыйных мы не можем. Абярыце, Александр Григорович Лукашенко ці Александр Григорович Таболіч? Ну, тут выбор без выбору. Ось. Давайте Таболіча. Добрый выбор. Хороший вибір, да. Мікашевич ці Мазир, ці Бенск, тут 3 питання. Ой, ні, ну, конечно, завжди Мікашевич. Ви що? Це місце моєго дитинства. Ну і што ж вы выбераце? Чэмпіянат міра па футболе ці кубак Мелказёрова? Кубок Мелказёрова, і я туди накеровуюся. Слухай, ми такі питання подобрали, скажуть потім, яны маніпулювали лідерка, ти розумієш? А як же? Ну, конечно. Мы ж даем працу для пропаганды. Ладно, тоді я задам 3 тестові питання. Глибоцька чи Рогачовська? Провокаційне занадто, дає. Добре, з мукою чи без муки драники? І так, і так. Ну, і традиційно, ну, кава ці гарбата? Гарбата, я каву не п'ю. Зелена? Любая. І апошняя ад мяне, жаночая. Выйсці ў людзі ў макіяжы ці выйсці ў людзі без макіяжу? Без макіяжу. Але ж патрабуе і макіяж так рабіць. Ну, бачыш, ну, сапраўдная жанчына. Дзявочае І лідарка. Дзявочае пытанне. Божа, у мяне, я паглядзеў у галаве яшчэ спіс столькіх пытанняў, але вымушаны сказаць гэта слово. Заканчивается наша размова с вами. Велизный дякую, что вы до нас пришли, что вы так щиро, так открыто делились со своими секретами нават асабістага жыцця. Я хочу просто передать найлепшае зычэнне, прывітанне, палякі кажуць, поздравлення і Корнею, і Агніі, і Сергею. І Сергею, да, хай ваша сям'я будзе дружнай, шчаслівай, і мы, я разам, думаю, мы ў гэтых промнях шчасця яшчэ будзем доўга грэцца. Дзякуй вялізны. Дзякуй вялізны. З намі была, зразумела, Святлана Ціхановская, абраная лідарка Беларусі. Мы размаўлялі не столькі пра палітыку, сколькі пра асабістае, а пра асабістае, пра самае асабістае. Ну што, а цяпер трэба трошачкі расслабіцца, паглядзець пазітыўных навінах, падняць яшчэ сабе больш настрой у гэтую цудоўную суботнюю раніцу. Так? Глядзім пазітыўныя навіны. Самая романтычная прыгода гэтага уікенду, а магчыма і ўсяго лета, фестываль водных ліхтарыкаў у Менскім цэнтральным батанічным садзе. Ахвотных чакаюць 1 і 2 жніўня з 19 до 23 гадзіны. Арганізатары абяцаюць лазернае шоу, светлавыя інсталяцыі, дзіцячую пляцоўку з героямі мультфільмаў. І, канешне ж, галоўную падзею і кульмінацыю запуск вадзяных ліхтарыкаў. Калі сцямнее, кожны зможа запаліць свой ліхтарык і, загадаўшы патаемнае жаданне, пусціць яго па вадзе. Галоўнае, што прырода не пацярпіць. Пасля завяршэння кожнага фестывальнага дня арганізатары цалкам ачышчаюць вадаём. А вось аматарам больш актыўнага адпачынку варта разгледзець прапанову начнога сплаву на саббордах з падсветкаю. Старт 1 і 2 жніўня а 22 гадзіне ад Менскага дому грэблі. Кошт квітку 80 рублёў, але затое можна адпачыць ад рытму вялікага гораду ды нарабіць атмасферных фотаздымкаў для інстаграму. Ад раніцы і да вечара 1 жніўня на замкавай гары ў сэрцы старажытнага Мсціслава пройдзе маштабнае свята сярэднявечнай культуры рыцарскі фэст Мсціслаў. Яго праграма абяцае быць максімальна насычаную: выставы, квесты, стравы беларускай кухні, паказальныя выступленні клубаў гістарычнай рэканструкцыі, музычны канцэрт. Будзе што паглядзець як дарослым, гэтак і маленькім наведнікам. У Мсціслаўскага фэсту ёсць дастойны канкурэнт на захадзе краіны. Увечары 1 жніўня гасцей чакае фестываль «Гальшанскі замак». Тут можна будзе пабачыць коннае і вогненнае шоу, рыцарскія забавы, дзецям узяць удзел у пеннай вечарыне, а дарослым у дыскатэцы. А палацавы ансамбль у Нясвіжы на 2 дні зробіцца месцам сустрэчы майстроў, дызайнераў, творчых калектываў. Гасцей чакае кірмаш рамеснікаў з унікальнымі вырабамі ручной работы, выступленні дзіцячай школы класічнага балету, традыцыйная батлейка, паказы дызайнерскага адзення ад беларускіх мадэльераў. А яшчэ майстар-класы ў фларыстыцы, рамёствах і танцах. Ёсць куды схадзіць на выходных і аматарам касплею. У нядзелю а 12 гадзіне іх чакаюць у менскім клубе «Рэпаблік».
Там можна будзе ўзяць удзел у танцавальным батле, зарубіцца на гульнявых кансолях або проста згуляць у настолкі. Абяцаюць прызы за найлепшыя касцюмы. Тым жа, хто хоча дакрануцца да высокага мастацтва, варта наведаць музей імя Ван Гога ў Менску. Там прапануюць паглядзець рэпрадукцыі вядомых карцін нідэрландскага майстра, а таксама праслухаць міні-лекцыю пра ягоную творчасць. А вось аматарам мастацтва, якім бліжэй майстры родам з беларускай зямлі, варта наведаць 2 жніўня Магілёў, а 7 раніцы адтуль стартуе экскурсія «Шагалізм». Яе ўдзельнікі выправяцца ў Віцебск, дзе наведаюць дом-музей, якім Марк Шагал правёў свае юнацкія гады. Убачыць арыгінал карціны над горадам, якая цяпер выстаўляецца ў горадзе над Дзвіной, пазнаёміцца з творчасцю настаўніка Шагала Юдаля Пэна, ды проста паглядзяць Віцебск і яго ваколіцы. Вітаем ізноў, даражэнькі, я. Вось Ярославе, і Ярослав. ён прынёс нам ваши каментары пра гарачыню. Давайте. Да, ну давайте, тут шмат рэцэптаў. У летнюю спякоту можна нават знайсці плюсы ў адключэннях гарачай вады, бо халодны душ вельмі добра ратуе мяне ад спякоты. Пагаджуся, просто вельмі кайфова. Паехаў я на возера з халоднымі напоямі змагацца са спякотай. Усім добрага этэру і добрага дня. Акуратна з напоямі на возеры, я правда кажу. Вельмі акуратна. І на возеры просто. Лепш тады ў ваду не лезьце, калі з напоямі. Просто клёва, што нашы гледачы вось так з возера глядзяць эфір. Гэта прыветікі туды. Зайдросці. А ў мяне яшчэ новы рэцэпт ад спякоты. Халодная гарбата каркадэ. Вельмі добра ратуе. Дарэчы, так, гэта праўда. Мяне халодныя называлі халадзец. Мне няма патрэбы ратавацца ад спякоты, я люблю, калі горача, але ўсё-такі прыемна быць ля вады, ля возера, рэчкі і абавязкова побач, каб быў лес. Ну, таксама клёва. Мой асабісты рэцэпт змагання са спякотай, я ўспомніў. Халаднік. Прыгатаваны асабіста. Вельмі небяспечная ежа. А вось зараз вельмі такі цікавы варыянцік. Уважаемая редакция, самое эффективное спасение от жары – бег. Я бегаю 7 километров. Это как полет птицы. Птица в полете не жарко. Начните со 100 метров, ежедневно увеличивая дистанцию на 1. Я думаю, что той, хто гэта напісаў, просто надзявае спецыяльную тэрмабялізну, а яна вельмі добра абараняе і ад спёкі, не толькі ад холаду. Але пачынаем прямо ад сёння, будзем бегаць. Да, ну таксама яшчэ было вельмі шмат рэспектаў Светлане Ціхановскай, вельмі шмат чаго пісалі і там, і па асабістаму, і так далее. Ну, карацей, там чатик вельмі быў актыўны. Сабяры, перадай прыслужбы, хай ўсё. АБН самі, я думаю, там праглядзяць гэтыя ўсе штукі. Дарэчы, вось такі цікавы момант, гэта калі вы яшчэ размаўлялі там пра камароўку і гэта вось пра прадукты харчавання. Пишут, что вось абонемент на месяц камароўкі патаргаваць памідорамі і агурцамі для частніка почти 800 рублей. Вось, ну, такую інфармацыю далі ў чаце. А яшчэ ведаеце, што чаму я, напрыклад, люблю спякоту, таму што ў спёку уся гародніна і садавіна рэзка дзешавее. Рэальна, таму што захоўваць яе цяжка нават на складах і збываюць. Учора моя каханая пашла, яна была столькі ўсяго прямо. Ну, і зноў-такі, пасля гэтага эфіру вось Светлана Георгіевна таксама на турнір Мікіты Мелказёрова паехала. І мы паехалі. Турнір Мікіты. І вось, ну, такім каментаром хацелася б скончыць эфір. Не ведаю чаму, але ёсць адчуванне, што Мікіта цешыўся б, калі сёння проста сабяруцца беларусы на футбольным полі і будуць беларусець разам. Давайте беларусець. Глядзіце, гуляйце, забівайце ў футболе галы. До сустрэчы сёння на Кубку Мелказёрова. І глядзіце раніцу з Белсатам. Шмат класнага для вас рыхтуе наша каманда з любові вялікай да вас, шаноўныя гледачы. Сёння на Белсаце. О 19 гадзіне менскага часу падсумуем галоўныя падзеі дня ў